18 лютага 10 гадзіна спадарства мы ў чаканні выраку над нашымі журналісткамі Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай. Суд Фрунзенскага раёну ўжо працуе і вось-вось мы даведаемся, што здарыцца. Пракуратура патрабуе па 2 гады зняволення. Для вас працуюць Юлія Лабанова і Сергей Падсасонны спадарства. Так, звычайна паседжанне над журналісткамі праходзіла у адмысловых умовах, у якія не пускалі ўсіх ахвочых, якія хацелі прысутнічаць на паседжанні, сачыць за ім, не дапускалі таксама незалежных журналістаў. І, напэўна, сёння будзе не так лёгка назірацца справу. Тым не менш, будзем паведамляць вам пра самыя апошнія падзеі. Вядома, спадарства, што ў гэтыя хвіліны каля 40 чалавек прыйшлі падтрымаць нашых журналістак у судзе і прапускаць пачалі людзей. Вядома таксама пра тое, што напэўна пусцяць не ўсіх, і пад будынкам Фрунзенскага суда ў Менску дзяжураць сілавікі. Вось ёсць першыя фотакадры на тэлеграм-каналах, як выглядае гэта ўнутры будынку суда. Можам гэта ўжо паказаць. Людзі чакаюць на лесвіцы, чакаюць моманту, калі іх прапусцяць у залю безпасярэдня. Ужо 1 хвіліна пасля 10 гадзіны. Гэта азначае, што працэс павінен распачацца, спадарства. І вось-вось мы павінны даведацца, які будзе гэты вырак. Пракурор Аліна Касьянчык, крышку больш ёй за 20 гадоў, маладая дзяўчына, якая такім чынам пачынае сваю кар'еру. Суддзя Наталья Бугук, якая не вынесла выраку учора і вынесці мае яго вось-вось цяпер, сёння. Наталья Бугук — гэта таксама маладая суддзя. І вось усе гэтыя асобы, замяшаныя ў гэты абсалютна чорны працэс, маладыя асобы. Ну, а я, спадарства, нагадаю, што Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову вінавацяць паводле крымінальнага артыкула за арганізацыю рыхтавання дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Тым не менш, нашыя журналісткі працавалі на так званай плошчы пераменаў з акцыяй памяці Рамана Бандарэнкі і распавядалі тое, што адбываецца, распавядалі пра тую аблаву АМАПу, якая прыехала, каб разагнаць жыхароў Менску, магчыма, іншых гарадоў, якія прыехалі развітацца, выказаць сваю памяць нявінна загінуламу Раману Бандарэнку. Таксама, спадарства, толькі перад нашым эфірам стала вядома, што ўзбуджаная крымінальная справа па факце смерці Рамана Бандарэнкі. Пакуль ніякіх падрабязнасцяў няма па гэтым факце. Відавочна, што гэта здараецца таксама перад заўтрашнім судом, бо заўтра будуць судзіць журналістку Кацярыну Барысевіч і таксама лекара Артёма Сарокіна ў судзе Маскоўскага раёну сталіцы. І размова тут, безумоўна, ідзе пра тое, што яны нібыта здрадзілі лекарскую таямніцу, што з'яўляецца абсалютным абсурдам. Праўда палягае на тым, што яны папросту паказалі, што Раман Бандарэнка не меў алкаголю у крыві, а усе дзяржаўная прапаганда накіраваная на тое, каб гаварыць менавіта пра гэта. Ну і акурат цяпер на вашых экранах вы можаце пабачыць архіўныя кадры таго дня працы і, уласна, самых журналістак. Цяпер на вашых экранах Дар'я Чульцова. З ёй у той дзень працавала Кацярына Андрэева, наша вядомая журналістка, якая вяла рэпартажы з усіх фактычна маршаў, нядзельных маршаў пратэсту, якія адбываліся пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. І, спадарства, ось яшчэ раз, гэтыя пакуль не шматлікія кадры, якія з'яўляюцца на тэлеграм-каналах. Тое, што людзей пачынаюць запускаць у залу. Ужо таксама прыйшло паведамленне ад аднаго з нашых гледачоў. Вы дасылаеце фотаздымак, дзе людзі ўжо таксама масава стаяць на лесвіцы. Вось таксама мы маем гэты фотаздымак лепшай якасці. Бачым, што
што вельмі складана прайсці. Дзяўчын трымаюць таксама вось у гэтай акварыуме клетцы, гэтак звана, як нейкіх там злачынцаў, што абсалютна, конечно ж, з'яўляецца абсурдным. Так, і пад судом цяпер стаяць бусы за мапам. Таксама на апошняе паседжанне прыйшлі прадстаўнікі дыпмісіі. Такую апошнюю інфармацыю суда мы маем. Увогуле, гэта вельмі беспрэцэдэнтная хіба справа, калі на журналістак заводзяць крымінальныя справы у той час, як яны выконваюць свае прафесійныя абавязкі. Таксама спадарства учора вельмі моцна прагучалі апошнія словы да суда Кацярыны Андрэевай, Дар'і Чульцовай, і гэтыя прамовы цалкам можна прачытаць на нашай інтэрнэт-старонцы. Таксама яны разышліся па сеціве. Вось мы бачым гэта на экране. Апошняе слова Дар'і Чульцовай: «Высокі суд, прашу вас дасканальна разабрацца і даць неперадузятую адзнаку матэрыялам справы. Усе матэрыялы указваюць на маю невінаватасць. Я спадзяюся на сумленны, справядлівы і законны апраўдаўчы прысуд». Апошняе слова Кацярыны Андрэевай гучыць так, што яна мае 27 гадоў, 6 з іх яна прысвяціла сваёй улюбёнай прафесіі, гэта журналістыка. Яна казала пра тое, што яна не просіць, яна патрабуе апраўдання і вызвалення для сябе і калегаў. Гэта вельмі моцныя словы, якія былі сустрэтыя авацыямі. Давайце, зрэшты, паглядзім, як выглядаў гэты дзень працэсу. Па 2 гады пазбаўлення волі запатрабавала пракурорка Аліна Касьянчык для Дар'і Чульцовай і Кацярыны Андрэевай. У трэцім паседжанні ў Фрунзенскім раённым судзе Менску адбыліся агляд рэчавых доказаў, а таксама спрэчкі бакоў. Абарона перадала вынікі шэрагу лінгвістычных экспертызаў. Одна экспертиза представника Академии наук Александра Лукашанца, одна экспертиза российских адмыслоўцаў у гэтай галіне, психолого-лингвистичная экспертиза, плюс заключение правоабарончай журналистской организации «Артикль 19» и БАЖа. Адмыслоўцы ацэньвалі тэкст рэпартажу, што Кацярына Андрэева вяла з плошчы Пераменаў падчас разгону акцыі памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Ніхто з экспертаў не знайшоў заклікаў да актыўных дзеянняў у словах журналісткі. Заключэнне экспертызаў адмыслоўцаў у гэтай галіне пракурорка назвала суб'ектыўнай. Адвакаты адзначалі, што падчас акцыі на плошчы Пераменаў не было і таго грубага парушэння грамадскага парадку, у якім вінавацяць Кацярыну і Дар'ю. У апошнім слове журналісткі прасілі апраўдальнага прысуду. На апраўданне разлічвае і адвакат Сергей Зікрацкі. Я маю намер абскардзіць любы прысуд, акрамя этого. Нават калі гэта будзе не пазбаўленне волі, любы прысуд, якім будзе установлена, што Кацярына і Дар'я здзейснілі злачынства, будзе абскарджаны. Прысуд у справе журналістак мае вынесці суддзя Наталля Бугук. Калі суддзя вырашыць все ж пасадзіць у турму двух журналістак за іх прафесійную дзейнасць, гэта будзе прысудам не ім, гэта будзе прысудам дзяржаве, гэта будзе прысудам судовай сістэме, ну і асабіста тым людзям, якія спрычыніліся да гэтага ганебнага пераследу журналістаў. У абарону беларускіх журналістаў, якія зазнаюць ціск ад уладаў, ужо выступіў шэраг міжнародных арганізацыяў. Старшыня дэлегацыі Еўрапарламенту ў пытаннях сувязяў з Беларуссю Роберт Бедрань адзначае, што Еўрапарламент у сваёй рэзалюцыі закликае Еўракамісію да падтрымання свабодных і незалежных медыяў у Беларусі. Aresztowania, prześladowania dziennikarzy są na tyle drastyczne, że... Арышты і пераслед журналістаў настолькі жорсткія, што гэта вымагае рэакцыі. Еўразвяз ужыў адпаведныя захады. Мы будзем падтрымліваць незалежныя свабодныя медыі, якія змагаюцца за дэмакратыю ў Беларусі і па-за Беларуссю. Адмысловую супольную заяву ў звязку з ператрусамі ў дзясяткаў журналістаў і праваабаронцаў прынялі амбасады заходніх краінаў у Беларусі. У заяве асуджаюць пераслед грамадзянскай супольнасці Беларусі. Мы працягнем каардынаваць нашыя захады ў дачыненні сітуацыі з правамі чалавека ў краіне. Мы заклікаем улады Беларусі неадкладна і безумоўна вызваліць усіх ад вольна затрыманых. З заклікамі спыніць наступ на журналістаў і праваабаронцаў да ўладаў Беларусі звярнуліся таксама міжнародная амністыя, Бюро дэмакратычных інстытутаў і правоў чалавека АБСЕ, міжнародная і еўрапейская асацыяцыі журналістаў. Ірына Дарафейчук, Белсат.
Спадарства, толькі што апошняя інфармацыя, якую маем з суда Фрунзенскага раёну. Гэта інфармацыя, якую, безумоўна, мы яшчэ будзем удакладняць, але яна не гучыць найлепш. Па 2 гады зняволення нашы журналісткі атрымліваюць. Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева. Наколькі вядома, гэта размова ідзе пра абедзвюх журналістак, ці гэты вырак аднолькавы. Вось гэта яшчэ пытанне, але гэта апошняя інфармацыя, якая дайшла да нас з залы суда. Калі гэта пацвердзіцца, 2 гады зняволення для Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, абедзвюм, вось нам падказваюць, што абедзве журналісткі, і Кацярына Андрэева, і Дар'я Чульцова атрымліваюць па 2 гады зняволення спадарства. Тое, чаго патрабавала пракуратура, тое і маем калонія агульнага рэжыму. Ну і спадарства, як адзначаў ужо адвакат, Дар'я Чульцова, напрыклад, была з відэакамерай, яна увогуле ніводнага слова не прамовіла за ўвесь час працы ў той дзень з плошчы Пераменаў. Тым не менш, як бачым, вырак адзін і той жа, што Кацярыне Андрэевай, што Дар'і Чульцовай. Але нават кажучы пра тое, што Кацярына распавядала і штосьці расказвала, гэта была выключна апісанне той сітуацыі, той карцінкі, якую яна бачыла ў дзень падзеі. Суддзя Наталья Бугук прызнала журналістак Белсату Дар'ю Чульцову і Кацярыну Андрэеву вінаватымі і пакарала іх 2 гадамі пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму. Вось гэты фотаздымак спадарства сёння на тэлеграм-канале, які з'явіўся. Нашы калегі Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева. Вырак, на жаль, не апраўдаўчы, абсалютна паказальны, як мы сёння можам ужо пра гэта гаварыць. Ніякае ні сумленне, ні годнасць, ні закон не спрацавалі. Ніякія заклікі да міжнароднай супольнасці, журналістаў, логікі таксама тут не працуюць. Ну і вядома ўжо, што будзе улічаны ў гэты тэрмін час знаходжання пад вартай нашых журналістак і з канфіскацыяй усёй тэхнікі пастанавілі вынесці вырак, і нават з канфіскацыяй асабістых рэчаў, нататнікаў, якія будуць знішчаныя. Асабістыя рэчы маюць пайсці, як казала дзяржаўная абвінаваўца Аліна Касьянчык у сваёй прамове, на карысць дзяржавы. Цікава, якая карысць будзе ад гэтага дзяржаве. Таксама амаль 100 дзён нашы журналісткі ўжо правялі за кратамі, то бок гэта азначае, што ім застаецца год і 9 месяцаў, так, яшчэ быць за кратамі. Калонія агульнага рэжыму. Гэта апошняя навіна, якую мы маем на гэтую хвіліну з суда Фрунзенскага раёна. І будзем, безумоўна, спадарства, паўтараць гэтыя прозвішчы, гэта вельмі важна. Суддзя Наталья Бугук, гэта абсалютная злачынца, пракурор, дзяржаўны абвінаваўца, памочнік пракурора Аліна Касьянчык, цяпер, напэўна, будзе ўжо і пракурорам. Гэта таксама ўсё злачынцы, якіх трэба называць сваімі імёнамі. Ну і хацелася хіба адзначыць, што Дар'я Чульцова неўзабаве адзначыць 24 гады і паслязаўтра адзначыць свой дзень нараджэння. Спадарства, таксама солідарнасці ад дзеячаў культуры з Расіі. Режим Лукашенко в Беларуси дошел до полного безумия и полного озверения. Нельзя арестовывать, держать в тюрьме, а потом судить журналистов за то, что они журналисты. Слово не является преступлением, свобода не является преступлением. Слово, необходимое для свободы, слово правды, не является преступлением. Люди, которые преследуют и сажают журналистов, когда-нибудь ответят за это отдельно. И ответят по всей строгости и жестокости закона. Дарья Чульцова и Екатерина Андреева должны быть немедленно освобождены. Катя, привет тебе из киевского офиса Белсата, где ты неоднократно бывала. Я желаю, чтобы в самые ближайшие, даже не недели, в самые ближайшие дни ты смогла встретиться, в первую очередь, с Игорем, со всеми своими родными. Ну и, конечно же, далее со всеми своими коллегами, не только в Минске и других городах Беларуси, в Варшаве,
в Украине, в том числе, где мы снова ждем тебя вот в этом офисе, с удовольствием предоставим тебе рабочее место, чтобы ты могла делать свои классные, реально классные репортажи, ну, в данном случае из Украины. К сожалению, вот с Дарьей Чульцовой я лично не знаком, но вот те демократичные президентские выборы Республики Беларусь, на которые я, как журналист, вот очень хочу приехать, будут отличным поводом для того, чтобы с Дашей нам познакомиться. Ну и Дашу я также приглашаю сюда, в киевский офис, вообще в целом в Киев, в Украину. Милости просим. И я очень верю, я очень надеюсь, Катя, Даша, до скорой встречи, неважно где, в Минске или в Киеве. Дорогие Кацярына и Даша, то, что с вами сегодня отбываецца ў новой Беларуси, больше ніколі не паўтарыцца, потому что там, у демократичной Беларуси, журналисты ніколі не опынутся за кратами. Вы наши герои, и мы с вами, не глядячи на то, где мы. Катя и Даша, своей работой вы показали, что значит настоящая полевая журналистика, а своим поведением в судах и в изоляторах, без преувеличения, что значит настоящий героизм. Хочется верить в лучшее, ведь не может же быть так, чтобы мысли тысячи людей, которые вас поддерживают, куда-то испарялись. Не будем говорить о тех людях, которые хотят вас посадить, с ними все ясно, но хочется сказать одно. История мировой журналистики без ваших имен и фамилий уже невозможна. Журналисты, независимые журналисты, это на самом деле лучшие люди общества. Самые неравнодушные, самые совестливые, потому что делают они, занимаются вот этим всем, они не за деньги. Ну, то есть не ради денег. Какие-то деньги им платят, но уж точно они больше получали, если пошли в какой-нибудь пиар, там, раздували пузырь потреблятства в рекламу. Но вот чтобы заниматься этим, нужно быть просто очень неравнодушным, очень хорошим человеком. И я искренне считаю, что вот эти две девушки, а это еще и девушки, это лучшие люди страны. И вот их сегодня режим Лукашенко собирается, ну, вот как бы обвинение потребовало, да, как бы закатать на 2 года в тюрьму. Это позор. Позор режима Лукашенко и свободу белорусским журналисткам. Дорогая Катерина, дорогая Дарья, журналистика – опасная профессия, а диктатура опасна для всех. Вы настоящие героини. Глупо говорить «держитесь», глупо говорить «мы с вами». Это все так. Что сказать умного, я не знаю. Но любая тюрьма конечна. И любая диктатура конечна. Мы ждем вас. Мы ведаем, что наши журналистки сумленно выконывали свои профессийные обовязки. Катерина – человек, які не здольны, в принципе, здійснити ніяке правопорушення, тим більше злочинство. Как они там? Хорошо. И какая атмосфера в зале, да. Атмосфера хорошая. Добрый настрой за собой. Яна усміхається, у яе вочы гараць, яна добра выглядае. Заказны палітычны працэс, таму ў мяне няма спадзеву, што нехта з 1100 суддзей, які ёсць сёння ў Беларусі, яны маюць маральнае права называцца суддзёй. Калі ў адной частцы вёскі ляжыць асфальт, то тут застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Страх пройшов, виходжу на кожний марш. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам і запускалі неаднаразова дрон. Катю і Дашу выкралі наўпрост з працоўнага месца.
Трымайцеся і як мага хутчэй выходзьце на волю. Мы размаўляем з Дашынай маці Наталлей. Вітаю вас і адразу пытанне. Даша знаходзіцца за кратамі 2 месяца. Які зараз яе маральны і фізічны стан? Моральный, наверное, держится очень даже в боевом духе. Потому что в письмах все очень даже по-боевому. Сейчас она пишет, что здорова. И адвокат всегда мне, кстати, говорил, что сказала, что здорово, все хорошо. Я ей очень горжусь. Хоть я ее и постоянно допекаю тем, что она туда влезла. Но просто я ее люблю и хочу, чтобы у нее все было хорошо. Но она у нас воин. Даша победительница у нас. А што она пішет у лістах свае думкі наконт гэтай крымінальнай справы і наконт суду? Не, она такого даже близко не пишет, потому что если она будет писать, письмо тут же не дойдет. Там письма лежат очень долго. Но я так понимаю, что, наверное, проходит цензура, все есть в письмах, где что-то написано и заштриховано. Есть. Што вы пішаце Даше ў лістах, як вы яе падтрымліваеце? Письма пишем друг другу. Говорю, наверное, за столько времени мы с ней столько смс не написали. Не знаю, первое время я все время в письмах все больше плакала. Поэтому я не знаю, поддерживаю я ее или, может, наоборот, угнетаю. Но мне так хочется, чтобы она была дома. А як вы самі трымаецеся? Плохо. Вот первое время я вообще очень много плакала. У меня до такой степени все даже болели глаза. Настолько я не могла вообще. Где-то кто-то что-то скажет, а мне сразу. Я напишу ей письмо, я плачу. И все время плакала, а потом вот так вот интересно у меня получилось, что мальчишка с Минска, в Минске он живет, он сказал, что я хочу вот вам помочь, вот поучаствовать. Мне так вот спокойно и радостно на душе, что вот есть такие люди, которые могут поддержать настолько. Наталя, а як ви ставіцеся да самого обвинувачування у грубом порушенні громадського порядку? За что? За то, что держала камеру в руке и снимала то, что происходило. Логики вообще никакой. Ну, я не знаю. Не знаю. Если бы были другие, сидели бы другие. Это не зависит то, что там Катя с Дашей в это попали. То здесь уже как бы любой журналист, который пошел бы на эту работу, вот, был бы задержан, и была бы та же самая. Криминальное бы дело все равно было бы. Як думаеце, навошта на журналістаў заводзіць крымінальную справу за стрым? Чтобы остальные журналисты боялись, чтобы неповадно было. Зачем еще заводить на их? Если люди что-то снимают, какую-то правду, значит, их начинают хватать. Они же их хватают не только сейчас и в Минске, их постоянно задерживают. То, что если чуть-чуть правда, значит, иди сюда, мы тебя посадим, посиди немножко. Дзяўчын таксама вінавацяць у прычыненні шкоды Мінск-трансу. Што вы пра гэта думаеце? Они захотели они это им пришить, они, значит, это пришили. Ну, а так, я даже и забыла вот про это. Потому что думать про это, а смысл какой думать, если... Ну, это бред. Думали, что такая может быть плата за журналистику? Да. Я даже предупреждала, что не в нашей стране. Не в нашей стране журналистам. Она когда собралась идти только поступать, я ей сказала: Даша, хорошо подумай, не то время, не то место, где быть журналистом. Она сопротивлялась, она сказала: если я не пойду на журналиста, значит, я никуда не пойду, и все. Ці чекаете вы суду? Скорее бы все это закончилось, хоть какая-то определенность. Всегда себя готовила к тому, что хорошо не будет, будет плохо.
И нам надо к этому готовиться и быть готовыми. Но все равно там оно теплится, и хочется, чтобы было все хорошо. Что вот оно все закончится, и Даша приедет домой. Сами знаете, что. Мы у эфіры. Намеснік дырэктара Белсату Алексей Дзекавіцкі побач са мной. Алексей, можна ўжо агучваць першыя рэакцыі, спадзяюся, на гэты вырак абсалютна абсурды. Па 2 гады калоніі агульнага рэжыму атрымалі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова, наша журналісткі. Гэта нішто іншае, як чорны дзень у гісторыі беларускай журналістыкі, увогуле ў гісторыі Беларусі. Даць па 2 гады турэмнага зняволення нават не умоўна, не хатняй так званай хіміі, але турмы, гэта проста не ўмяшчаецца ў галаве. Беларусь знаходзіцца ў Еўропе, на вуліцы 2021 год, а ў нас садзяць у турму маладых дзяўчынаў толькі за тое, што яны выконваюць свае прафесійныя абавязкі. Суд нічога не давёў. Ніякіх абвінавачанняў пракуратуры, ніякіх доказаў сэнсоўных не было. І таму, шчыра кажучы, я спадзяваўся, што все-таки гэта рассыплецца і все-таки дзяўчынаў вызваляць, бо па-нармальнаму, калі б выконвалася заканадаўства, калі б гэтыя так званыя стражы парядка увогуле звярталі ўвагу на закон, то дзяўчынаў трэба было вызваліць у першы дзень яшчэ і кампенсацыю выплаціць за незаконнае ўтрыманне пад вартай. Але цяпер, мне падаецца, вельмі істотна яшчэ раз паўтарыць імёны людзей, которые спрычыніліся да гэтага цемрашальства, да гэтага злачынства, скажем прямо. Мы заўсёды ў Белсаце стараліся пакідаць эмоцыі па-за студыяй, таму што стараемся як мага узважана падаваць інфармацыю, незалежна ад нашых унутраных перажыванняў. Але цяпер я хацеў бы сказаць, што суддзя Наталья Бугук, прокурор дзяржабвінаваўца Аліна Касьянчык, а таксама следчыя, которые расследовали, так сказать, гэтую справу, Ігор Кудзеля, Ігор Курылович, гэта на вашых руках, вашымі рукамі рэжым зрабіў гэтае злачынства. І потым не кажыце, калі ласка, што вас змусілі, што у вас не было выбару, таму што выбар застацца чалавекам сумленным і прыстойным, он заўсёды ёсць, ці амаль заўсёды, калі ты не ў концлагеры. Гэты выбар быў, але вы пайшлі на нават службовае злачынства. Вы не выканалі нават вашых уласных законаў. Вы асудзілі невінных людзей. Як вы будете спаць, як вы будете забіраць з садка ці са школы сваіх дзяцей, я, шчыра кажучы, не ведаю, што вы ім будете расказваць, што сёння вы ударна папрацавалі на карысць, не ведаю чью, вядома чью, на карысць рэжыма вы папрацавалі, вы асудзілі 2 дзяўчынаў невінных. І вось пайдзіце, пагладзьце па галоўках сваіх дзяцей, выпіце са сваімі партнерамі ці партнёркамі па кілішку масандры, ім таксама раскажыце, што вы зрабілі. І яшчэ раз паўтаруся, суддзя Наталья Бугук, прокурор Аліна Касьянчык і следчы Ігор Кудзеля і Ігор Курылович. Гэта іхнымі рукамі рэжым гэтае злачынства здзейсніў. Яны не адмовіліся браць у гэтым удзелу. Мы, як Белсат, натуральна, рабілі ўвесь час все, што маглі на міжнароднай арэне сярод палітыкаў, дыпламатаў, і будзем з узмоцненай сілай, з падвойнай, патройнай сілай працягваць гэта. Працягваць, патрабаваць, прасіць, націснуць на беларускія ўлады усяляк, як толькі гэта магчыма, каб нашых дзяўчынаў неадкладна вызвалілі. Нема гаворкі пра тое, каб змягчыць пакаранне. Трэба неадкладна вызваляць, таму што гэта татальнае дзікунства. Калі яшчэ ў іншых працэсах, которых цяпер канвеер у Беларусі, мы это кожны дзень чытаем, это цяжка чытаць. Там, допустим, ёсць такія сітуацыі, калі асуджаны ці падсудны дакрануўся, допустим, да міліцыянта. Канешне, абвінавачанне кажа, што ён яго пабіў, вот як перакладчыца, допустим, которая пагражае 6 гадоў, што яна пабіла азаронка, хаця она толькі яго крыху пхнула. Тут хаця б ёсць элемент фізічнага контакту, который можна паказаць і, допустим, інтэрпрэтаваць дрэнна, але все-таки хоць нешта ёсць. Но калі дзяўчыны былі на 14-м паверсе, а
нехта кажа, што не арганізавалі дэманстрацыю, пратэст. Гэта абсалютны абсурд. Мы ведаем, навошта гэта робіцца. Гэта робіцца дзеля таго, каб просто заткнуць рот незалежным журналістам. Але гэта патрэбна рэжыму, але гэта робіцца рукамі служкаў рэжыму гэтага, которые могли бы адмовіцца. І тут я уж, прабачце, але вот на правах віцэ-дырэктара хочу сказаць, што тыя, хто быў да гэтага як бы меў дачыненне, гэта просто, прабачце за выраз, падонкі. Вельмі эмацыйна, і тут цяжка ўтрымліваць гэтыя эмоцыі. Калі магчыма, то я прасіў бы рэалізатараў паказаць гэтыя кадры літаральна некалькі хвілінаў таму, знятыя ў судзе Фрунзенскага раёну. Вось нашыя дзяўчыны, якія толькі што пачулі вырак. Калі суддзя Наталья Бугук запыталася ў іх, ці вырак гэты ім зразумелы, то Кацярына Андрэева сказала, што не. А што гэта? Пры гэтым Дар'я Чульцова сказала, а чаму адразу не 25 гадоў. Наталья Бугук прысудзіла не толькі па 2 гады калоніі агульнага рэжыму нашым дзяўчатам, залічыўшы, што праўда, гэтыя 3 месяцы, якія яны адбылі ў следчым ізалятары, таксама пазбаўлення усёй канфіскацыя вось тэхнікі, маёмасці, якая была узятая пры, ну, тут захопе, інакш не назавеш, нашых журналістак 15 лістапада на плошчы Пераменаў. І вось гэтыя кадры з клеткі у двухкосці журналістак злачынцаў, так, як спрабуюць улады гэта паказваць і дэманстраваць. Абсалютна паказальны працэс, які не трымаецца ніякай логікі, рассыпаецца гэта ўся даказальная, так званая база, але, як казаў Аляксей, вось гэтая дзяржабвінаваўца Аліна Касьянчык, суддзя Наталья Бугук, следчыя, яны павінны, безумоўна, адказаць. Усё гэта маладыя людзі, што гэта таксама гэта вельмі дзіўна. Вельмі важны момант. Тое, што працэс, ну, скажам, так званы працэс быў падрыхтаваны абы-як, ну, гэта просто мяне асабіста вельмі здзіўляла, таму што калі ўлады робяць паказальны працэс, а дзеля таго, ну, каб запалохаць усіх незалежных журналістаў, усе незалежныя сродкі масавай інфармацыі, ну, дык тады падрыхтуйце яго як след. Я ўсё-таки думаў, што гэта нейкая камедыя памылак, таму што, ну, нічога не пацвердзілася. Менсктранс свае прэтэнзіі скасаваў. Так, праўда, акадэмік Лукашанец сказаў, што няма ніякіх, расійскія эксперты таксама сказалі, што няма ніякіх заклікаў. У прынцыпе, абвінавачанне павінна рассыпацца. Але хіба мелі рацыю тыя, хто думаў, бо я не хацеў гэта верыць да канца, мелі рацыю тыя, хто меркаваў так. Гэта адмыслова робіцца, адмыслова паказальна абы-як. Мало таго, добра, журналістаў Белсату не дапусцілі афіцыйна, але дапусцілі іншых незалежных журналістаў. Разышлося гэта на ўвесь свет, гэты кейс, гэты працэс, гэты выпадак. Ну і навошта, як бы абвінавачанне і суд, яны ж самі сябе зрабілі, ну, скажам, цырк, правда, самі сябе, з іх можна смяяцца з такой непрафесійнасці. Але яны гэта зрабілі, і хіба што мелі рацыю тыя, хто мяркуе, што гэта было зроблена адмыслова так, каб паказаць усім, не толькі журналістам, але ўсім беларусам, што, слухайце, нават калі вы нічога не зрабілі, не пхнулі міліцыянта, коса на яго не паглядзелі, калі ў нас няма ніякіх, ну, аніякіх доказаў, мы ўсё адно вас можам пасадзіць, таму што мы тут паны, а вы просто быдла, ніхто, мы, не выконваючы нават нашых уласных законаў, не кажучы ўжо пра нейкія міжнародныя пагадненні, сусветныя, мы вас просто можам пасадзіць, так што сядзіце і не рыпайцеся. Я вельмі спадзяюся і прашу тут мяне не судзіць за тое, што, як это кажуць, што, канешне, лёгка гаварыць, калі ты за мяжой, ці не на полі, але вельмі спадзяюся, што гэтая сітуацыя не, ну, скажем так, не задушыць незалежныя сродкі масавай інфармацыі, бо наша роля
у такой ситуации, у этом судовым конвейере, у этом терроры, у этом просто конвейеры рэпрэсіяў, яна вельмі важная. Яна вельмі важная. Гэта відавочна накіравана на тое, каб застрашыць незалежных журналістаў, якія яшчэ там паўаддыхаючы, лежачы на зямле, але працуюць у гэтых жахлівых абсалютна умовах, якія выходзяць з дому з нейкай торбай рэчаў, бо не ведаюць, ці яны вернуцца, ці яны будуць у СІЗА. Тут спадарства абсалютныя абсурды. Вось таксама хацеў бы яшчэ фотокадры паказаць нашых журналістак сёння. Яны з'явіліся. Гэта кадры таксама, якія маюць некалькі хвілінаў, зробленыя адразу пасля таго, як быў агалошаны прысуд. Нашы журналісткі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова, якія атрымалі па 2 гады зняволення з канфіскацыяй усяго абсталявання, якое таксама было. Дзяўчыны спрабуюць трымацца і трымаць на духу таксама усіх астатніх, і гэта, канешне, той вельмі важны момант. Алексей, таксама застаюцца на волі родныя і блізкія. Вось тут вельмі важна. Белсат, напэўна, нікога не пакідае, і мы будзем абавязкова разам з гэтымі усімі людзьмі. Канешне, мы цягам усяго зняволення 3 месяцаў мы былі ў кантакце з роднымі, з блізкімі Дашы і Каці. Мы усяляк, як маглі, рознымі спосабамі ім дапамагалі і будзем працягваць дапамагаць. Таму што гэта дзікунства. Калі застаецца ў Дашы мама сама, гэта вельмі цяжка перажыць. Зрэшты, у тым матэрыяле, который мы бачылі, мама Дар'і Чульцовай кажа, што нечакана адчула падтрымку людзей, ад которых нават не думала, што эта падтрымка прыйдзе, салідарнасць нейкая ад суседзяў, ад знаёмых, которых нават не падазравала ў тым, што яны, допустим, могуць так вот такім спосабам спачуваць. Гаспадарыня Наталья, яна доўга увесь гэты боль трымала ў сабе і не выходзіла да журналістаў, але потым, калі пачала размаўляць і з намі, пачала прыходзіць да нас на эфір, яна сказала, што яна, калі прыехала на гэты першы дзень судовага працэсу, для яе гэтае падтрыманне, калі падыходзілі людзі і дзякавалі за дачку, гэта было вельмі важна. Ну, гэта вельмі істотна для бацькоў, канешне, таму што, разумееце, былі дыпламаты, былі розныя знаныя, вядомыя людзі, і вот часам так ёсць. Бацькі, я от па сабе памятаю, і, пэўна, там таксама, як бацька цяпер, маю крыху такі падыход, бо бацькі часто не вераць у то, што не до конца можа вераць у тое, што іх дзеці робяць нешта вельмі важнае. Ім падаецца, працуюць. А калі застаецца тым маленькім дзіцём. Так, маленькім дзіцём. Як жа ж ён там, ці яна можа рабіць нейкія там выбітныя рэчы? Можа, калі-небудзь там праз 20 гадоў, напэўна, не цяпер. А калі яны бачаць, што людзі сапраўды ва ўсёй Беларусі шлюць словы падтрымкі, што прыходзяць прадстаўнікі амбасады ЗША, Еўрапейскага звяза, паціскаюць рукі, кажуць, трымаць. Значыць, тады бацькі бачаць, што іхныя дзеці сапраўды робяць нешта важнае, і тады самі пераконваюцца ў гэтым. Я яшчэ хацеў бы, ведаеце, тут адну тэму падняць, якая можа не непасрэдна з гэтым працэсам так званым, але все-таки звязаная з ім. Гэта тэма люстрацыі. Мне падаецца, што сённяшні дзень, не толькі, конечно, сённяшні, працэсаў шмат ідзе розных супрацьзаконных, але сённяшні вось гэты вырак, абсалютна ўжо беспастаўны, абсалютна абсурдны, параноідальны, ён павінен паставіць кропку ў дыскусіі, ці патрэбная у Беларусі люстрацыя пасля змены ўлады. Яна неабходная, таму што вось гэтыя людзі, Наталья Бугук, Аліна Касьянчык, Ігар Кудзеля і Ігар Курыловіч, робяць незаконныя рэчы. Я перакананы ў гэтым. Гэта таксама, як і мапаўцы, брутальна, дзіка б'юць маладых людзей, маладых дзяўчынаў у часе пратэстаў. Ці гэтыя наглядальнікі ў турмах на Крэсціна здзекуюцца страшным чынам з вязняў. Мне падаецца, што гэта робіцца менавіта таму, што ніхто, хто рабіў страшныя злачынствы ў 30-е, 40-е, 50-е гады ў Савецкім Саюзе, у Беларусі ніколі не быў пакараны.
той, хто НКВДист, который быў у тройцы і судзіў десяткі людзей да расстрэлу ці да шмат гадоў лагеру, яны пачётныя пенсіянеры. Асобы таксама думаюць, што ім нічога не будзе. Ну вот не будзе, таму што ў гісторыі ніколі не было. Так а чаму нам будзе? Але спадзяемся, што новая гісторыя Беларусі будзе іншая. Алексей, мы таксама на тэлеграм-канале Радыё Свабоды з'явілася выказванне адваката Сергея Зікрацкага. Я прапаную нашых тэхнікаў даць гэтае выказванне адваката Кацярыны Андреевой, які таксама быў у нас у эфире, и вот его на комментарий. Я считаю, что вообще любые дела, которые возбуждаются в связи с акциями протеста, они абсолютно незаконные, просто потому, что граждане реализовывают свое право на мирный протест. И это не может рассматриваться как совершение действий, грубо нарушающих общественный порядок. Это вообще в отношении всех акций, которые происходят. Применительно к этой ситуации, это абсурдная ситуация, потому что журналисты просто освещали акцию протеста. Мы все видели этот стрим, и те фразы, которые были положены в основу обвинения, это фразы, в которых просто журналист описывает то, что происходит на улице. Зікрацкага адваката Кацярыны Андреевой, які выконвае вельмі цяжкую працу. Увогуле праца адваката ў Беларусі сёння яна на першы погляд выглядае як праца, якая такая вода, якая льецца на млын, не мае ніякага сэнсу, але вельмі складана працаваць. Ну так, сапраўды, калі законы не працуюць, адвакаты ж увогуле усе, так сказать, тыя, хто працуе звязаны з правам, яны ж ёсць нейкія правілы гульні. Ёсць заканадаўства, которое павінна выконвацца. Але калі, як у працэсе нашых дзяўчынаў чорным па белым напісана, вось Менстранс, там не, экспертыза не, але ўсё адно, так сказать, пешка ходзіць як ферзь. Праўда, гэта не працуе, няма правілаў гульні. Абсалютна. Гэта вот хтосьці напісаў, уже не памятаю хто, хтосьці напісаў файны такі пост, дзе было напісана адвакаты да нашай дзяржавы, у сутыкненні з нашай дзяржавай у такой сітуацыі, раптам доктар даведаўся, да яго прыйшоў пацыент, ён хацеў выпісваць рэцэпт, а даведаўся, што на ўсім свеце няма ніякіх лекаў. То есть як яго лічыць? Ну, бо ніякіх лекаў няма. Вот яны учора былі, а сёння іх няма. Вось гэта больш-менш такая сітуацыя, таму што закон нібыта ёсць, але яго няма. З намі на сувязі далучаецца Барыс Гарэцкі, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў адразу з-пад суду Фрунзенскага раёну. Барыс, не пытаюся пра рэакцыі, бо рэакцыі тут могуць быць толькі адныя, можа быць толькі злосць, але што далей рабіць з гэтым выракам? Што далей рабіць з гэтым выракам? Вельмі важная міжнародная салідарнасць і тое, каб пра гэта рашэнне ведалі ва ўсім свеце. Сёння у другой палове дня Міжнародная федэрацыя журналістаў робіць вялікую прэс-канферэнцыю, вялікі кол для сябраў Міжнароднай федэрацыі журналістаў. На ёй прадстаўнікі БАШ і прадстаўнікі МФЖ будуць расказваць пра апошнія падзеі ў Менску, напады на нас, гэтыя прысуды. Вельмі важна, каб гэта сітуацыя не заставалася ў цені, а каб ва ўсім свеце ведалі праўду, ведалі, што адбылося. У журналістаў няма дручкоў нейкіх там гумовых, там няма зброі, прычым ператрусы якраз у нашых кватэрах гэта яскрава паказалі, але галоўная наша абарона гэта слова, і мы мусім гэтыя словы казаць і мусім працягваць міжнародную кампанію салідарнасці, адвакацыі. Я думаю, што гэта тое, што можа выратаваць нашых дзяўчат, нашых калежанак, которые цяпер там, і которые вельмі цяпер патрабуюць на салідарнасць. Салідарнасць у Беларусі і салідарнасць па ўсім свеце. Таксама гэта першы такі паказальны працэс супраць журналістаў, і вырак такі самы дакладны, як патрабуе абвінаваўца. А заўтра ўжо распачынаецца чарговы працэс, дзе таксама журналістка Тутбаю Кацярына Барысевіч фігуруе. За кратамі застаецца яшчэ шэраг журналістаў. Вось гэты момант таксама вельмі важны. Улады
нейкім чынам выбіраюць гэтых ахвяраў, ці гэта, як мяркуеце, такое спантаннае просто выцягванне з гэтых шэрагаў незалежнай прэсы? Мне падаецца, тыя, хто трапілі за краты, да, гэта вот, ну, людзі, якія ў нейкі момант, ну, можа быць, абвастрылі на сябе ўвагу, да, стрыма Андреева і Чульцовай, матэрыял Катерины Барасевич. Увогуле, сённяшні прысуд — это не толькі прысуд Катерыне і Даше. Мы в Беларускай асацыяцыі журналістаў лічым, што гэта расправа, прычым расправа над усёй беларускай журналістыкай. Всім калегам паказваюць, будете хадзіць на акцыі асвятляць, будете пісаць вострыя матэрыялы, будете трапляць за краты. І той працэс, які пачнецца заўтра над Катей Барасевич, ну, ён таксама паказальны. Нікому, ні ў кого няма ілюзій наконт таго, ці вінаватая Катя, ці не вінаватая. Є весь матэрыял адкрыты, і кожны можа паглядзець. Відавочна, што ніякай віны няма, але расправы будуць працягвацца, проста каб працягваць гэту хвалю застрашвання. Не выключаю, і нават хутчэй думаю, што будзе, ну, жорсткі прысуд і Каці Барасевич таксама, проста каб трымаць всех калег вот у такім жорсткім адчуванні весь час пастаяннага кантролю. Дык значыць, вы, Барыс, думаеце, што вось гэты сённяшні абсалютна дзікі прысуд, ён ёсць такім пачаткам канвееру, калі ўжо усім журналістам, которые зараз, ці медыа-менеджерам, которые цяпер знаходзяцца за кратамі, вось будуць ужо такія кліпаць прысуды? Я не выключаю, што будуць і такія, і больш жорсткія. Відавочна, улада паставіла, значыць, зараз канвеер сапраўды расправаў. На жаль, в турмах зараз 9 чалавек па крымінальных справах. Я, ну, вельмі баюся, што іх можа стаць і больш. Вот, таму што нас, напрыклад, у тых, у каго былі ператрусы, нам сказалі, што нас выклікаюць бліжэйшымі днямі. Таму, ну, канвеер, да, гэта сапраўды канвеер. Спачатку пад яго патрапілі палітыкі, потым актывісты. Цяпер вот прыйшла чарга журналістаў трапляць пад гэтай расправы. Таксама спадарыня Чамаданова гаворыць пра тое, што нібыта пад вось гэтай праваабарончай дзейнасцю, пад дзейнасцю незалежных медыяў тут разгарнуліся проста нейкія шпіёнскія крокі і гэтак далей, што абсалютна гучыць абсурдна. Калі вось пачаліся гэтыя паказальныя расправы, то што тады казаць пра цэлую асацыяцыю журналістаў, пра арганізацыю, так, у якой большасць незалежных журналістаў знаходзіцца. Гэта што, нейкі загад на знішчэнне, выпаленне зямлі і цэлай арганізацыі, цэлай структуры ўсёй незалежнай журналістыкі, але хіба ў 21 стагоддзі гэта немагчыма зрабіць? Я не ведаю, якія ў іх там планы. Вельмі для нас важна, што мы сябры Міжнароднай федэрацыі журналістаў, мы сябры сусветнай сеткі журналістскіх арганізацый, і мы вельмі спадзяемся, што міжнароднае прызнанне, міжнародны статус, наша вядомасць у свеце, она дапаможа захаваць неякую арганізацыю. Да, цяпер включена такая рэпрэсіўная машына, і пад яе могуць трапіць і медыя, і Баш. Ну, трэба адразу абсалютна всім зразумела, што Баш ні да якіх пратэстаў абсалютна не мог мець ніякага дачынення. І мы заўсёды это падкрэсліваем, сваю палітычнасць. Нават калі до нас звяртаюцца нейкія палітыкі з нейкімі прапановамі, там, мы заўсёды это вельмі востра падкрэсліваем. Ну, цяпер такі час расправаў, але за нами весь свет, і нашы міжнародныя калегі, яны сёння якраз будуць пра гэта казаць на канферэнцыі Міжнароднай федэрацыі журналістаў. Гэтая канферэнцыя, Барыс, якім чынам будзе адбывацца, каб для нашых гледачоў сказаць, а якой гадзіне? І гэта будзе, ну, вялікі кол для сябраў МФЖ, для кіраўнікоў арганізацый. Не ведаюць, яна будзе публічна транслявацца, але ў любым выпадку прапаную вам усім зайсці на сайт Еўрапейскай Міжнароднай федэрацыі журналістаў ifj.org, і калі там ёсць публічная трансляцыя, то там, хутчэй за ўсё, будзе анонс. Барыс, вось гэты момант таксама вельмі важны. Канешне, салідарнасць выказваецца з розных бакоў, і амбасады пра гэта гавораць, і Міністэрства замежных справаў. Самы высокі ўзровень салідарнасці, але пры гэтым дзяржава, гэтак званая сённяшняя, паказвае, што, ну, напляваць, прабачце, на ўсё гэта. У такой сітуацыі як можна прамаўляць вось да такой дзяржавы?
варто промовляти всіми методами на всіх пляцовках, да, і внутрі, і звонку. В будь-якому випадку нам Ісус Христос каже: "Грукайтеся і відчинять, скажіть, і вас почують". І гэту дзейнасць, безумоўна, треба працягваць. Напэўна, мы можем 100% сказать, что мы и наши коллеги ни в чем не виноваты. Журналисты не злочинцы. И это галоўны слоган, галоўная ідэя, галоўнае слово, якія ввогуле сёння павінны гучаць. І яны гучаць цяпер ва ўсіх медыа. Журналісты не злачынцы. Борис, вам удалося пройти на сённяшні суд ці не? Не, я стаяў у калідоры, як і многія іншыя людзі. Як і все папярэднія дні, мы стаялі на лесвіцы, і даведаліся пра рашэнне суда, в общем-то, спачатку з телеграм-каналаў, а потым ад людзей, которые в слязах выходзілі з судовага працэсу. Для многіх калег гэта сапраўды вельмі такой кранальны момант. Цяжка уявіць, што журналістам за іх працу могуць даць 2 гады, але гэта вось. Борис, дякуем вам увогуле за інтерв'ю і увогуле всёй Беларускай асацыяцыі журналістаў за падтрымку наших калег. Вы заўсёды былі побач з намі, і таксама тут заклікаю усе беларускія незалежныя сродкі масавай інфармацыі трымацца разам. Давайте забудзем на хвіліну пра некую канкурэнцыю ці пра нешта яшчэ. Трэба трымацца разам, бо іначай мы можам не выстаяць, калі не будзем трымацца разам. Дзякуй вам. Дзякуем за гэтую размову. Борис Гарэцкі, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў з-пад Фрунзенскага суда сталіцы, дзе літаральна непоўную гадзіну таму асудзілі нашых журналістак Кацярыну Андрэеву, Дар'ю Чульцову. Дзяўчыны, нагадаю, атрымалі па 2 гады калоніі агульнага рэжыму з канфіскацыяй той тэхнікі, на якой яны працавалі. Мы працягваем размову ў студыі. Алексей Дзікавіцкі, намеснік дырэктару Белсату. Алексей, вось гэта важны пасыл. Журналісты не злачынцы, але дзяржава сёння робіць усё дзеля таго, каб менавіта з незалежных журналістаў зрабіць гэтых злачынцаў, а пры гэтым нейкія такія псеўда, я не хочу нават называць журналісты, бо гэта псеўда нават прапагандысты, бо вельмі мелкі ўзровень гэтых асобаў, як спадар там Азаронак і гэтак далей, якія будуюць нейкую клеяць гэтую прапаганду, яны ў фаворы і яны на топе. Ну і медалі нават даюць, натуральна. За адвагу, што абурае людзей, якія кроўю здабывалі гэтыя медалі. Бачыце, тут мне падаецца, логіка рэжыму, яна такая, даволі, скажем так, топорная, тому што з тых дадзеных, которые мы маем, даследаванняў, іх не шмат, бо ў Беларусі цяжка рабіць зараз сацыялогію, але яны сведчаць пра тое, што каля 70% беларусаў не давяраюць дзяржаўным сродкам масавай інфармацыі. 70% это вельмі шмат. З другога боку, летась, асабліва ўвесну, калі пачаўся ковід, калі ўлады ўсё это хавалі, абсмейвалі, потым кампанія выбарчая, потым гэты гвалт, гэтыя пратэсты, значна ўзрос узровень даверу да незалежных сродкаў масавай інфармацыі. Значна ўзрос. Мы гэта таксама зноў жа цяжка памераць тое, колькі людзей глядзяць, допустим, Белсат праз спадарожнік, але мы бачым па колькасці праглядаў на Ютубе, гэта цвёрдыя дадзеныя, што гэта абсалютна вялізныя, агромныя гэтыя лічбы, пра которые мы не маглі марыць калісьці нават. Гэта сведчыць пра ўзрост даверу да недзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, незалежных. Ну і што ў такой сітуацыі робіць дзяржава? Замест таго, каб нейкім чынам сапраўды палепшыць, зрабіць больш прафесійнымі дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі, за которые плаціць кожны беларус у сваіх падатках, праўда? Дык не, навошта палепшаць? Давайте лепей пасадзім, зачынім, зліквідуем незалежныя сродкі масавай інфармацыі, каб не было канкурэнцыі. Ужо цяпер з намі на сувязі адвакат Кацярыны Андрэевай Сергей Зікрацкі. Вітаем, спадару Сергей, і просім пра вашу рэакцыю, каментар да таго выраку, які мы усе сёння пачулі, 2 гады зняволення для нашых журналістак. Вітаю, добрый день.
Зразумела, што наша рэакцыя негатыўная. Мы лічым гэты прысуд незаконным і відавочна будзем яго спрэчваць. Але калі глядзіце на тое, як працуе сістэма дзяржаўнага абвінавачання, і таксама суддзя сёння працавала Наталья Бугук, падавалася, што яшчэ учора мы абмяркоўвалі з вамі гэты момант, і вы гаварылі пра тое, што абсалютна тут усё рассыпаецца, няма ніякай доказнай базы. Але ці для суда патрэбна гэтая доказавая база тады? Ну, глядзіце, я пакуль што магу даваць толькі юрыдычныя каментары. У судзе адно меркаванне, у боку абвінавачвання адно меркаванне. Хутчэй за ўсё яны палічылі, што нейкія доказы гэтых проціпраўных дзеянняў ёсць. Адпаведна, мы будзем глядзець, што там напісана, і зноў выкладаць свае доказы, свое обґрунтування, обміркування, чому гэта ўсё не... Так, Сергей, вы кажете, написано это у обґрунтованні присуду, так? Так, конечно. Зараз была агучана толькі рэзалютыўная частка прысуду. Мы толькі пачулі, які тэрмін атрымалі дзяўчаты. Мы пакуль што яшчэ не прачыталі абґрунтаванне, чаму суддзя прыйшла менавіта да гэтага. А калі будзе гэта ўсё вядома, калі вы зможаце ведаць і калі грамадства даведаецца падрабязнасці? Ну, глядзіце, мы літаральна сёння падаем заяву на тое, каб атрымаць гэтую прысуд у поўным аб'ёме. Я спадзяюся, што сёння ці заўтра мы яго атрымаем, і, канешне, разам мы гэта ўсё паведамім. Як працуюць працэдуры? Тое, пра што можна вас пытаць, як працуюць працэдуры далейшыя абскарджвання выраку, якія тэрміны тут павінны быць захаваныя? Глядзіце, зараз наконт тэрмінаў я вам не буду казаць, каб не падманіць. Я не люблю не памятаю тэрміны, таму што іх у крымінальным працэсуальным кодексе. Мы намерены на наступным тыдні ўжо падаць скаргу на гэты прысуд і спадзяемся, што ён будзе аператыўна разгледжаны апеляцыйнай інстанцыі. Таксама, калі мы гаворым пра гэтае абскарджванне, то ці гэта будзе азначаць таксама адкрыты нейкі судовы працэс? Як гэта выглядае працэдуральна? Все процессы у нас открытые. То бок будзем чакаць на гэтыя падрабязнасці, тое, пра што кажа адвакат Сергей Зікрэцкі. Дзякуем яму за працу і гэтую размову. Вось гэты момант. Кропка нібыта яшчэ не пастаўленая, але пасля сённяшняга выраку і ўсяго, што мы назіраем, вельмі складана паверыць, што ў вышэйшых інстанцыях будзе інакш. Ну вось у нас былі праблемы з сувязю. Я акурат хацеў наступным пытаннем запытацца спадара Сергея. Статыстычна, можа, ён у курсе статыстыкі, колькі вось абскарджвання ў вышэйшай інстанцыі сканчаюцца да нейкае апраўдання. Бо мы ведаем, што паводле статыстыкі у судах беларускіх, вось першай інстанцыі, который сёння меў месца над нашымі дзяўчынамі, што толькі 0,1% усіх спраў яны як бы канчаюцца тым, што суд прызнае невінаватым падсудных. Па сутнасці, сістэма судовая ў Беларусі працуе, спадарства, такім чынам, што 99% гэта абвінаваўчыя выракі. 99,9. Так, 99,9. Па сутнасці, калі ты ўжо трапіў туды, то выйсці адтуль вельмі складана. Гэта зараз працуе такі, на жаль, прынцып вельмі чорны і сумна вядомы. Быў бы чалавек, а знойдзецца артыкул, правда? То есть, калі ўжо забралі, арыштавалі дзяўчыну, мы ж трэба таксама памятаць, што на пачатку Каця і Даша былі затрыманыя на тыдзень толькі. На тыдзень, так як, зрэшты, летась, я хацеў бы нагадаць тут нашым гледачам, што летась 26 нашых калегаў сядзелі за кратамі і разам адседзелі 392 дні. Гэта больш, чым год.
Дык вось мы ж спачатку думалі, што і Кацю, і Дашу затрымаюць на тыдзень і потым выпусцяць, як ну, пераважную большасць нашых калег, але цягам тыдня састряпалі ўжо крымінальную справу. Гэта крышку таксама выглядае так, як дзейнічалі органы НКВД. Калі прыходзілі, казалі, што нават рэчаў не бярыце цёплых, вы заўтра вернеце, з вамі толькі паразмаўляюць, а потым людзі праз 15 гадоў вярталіся. Вось абсалютна тая ж сістэма. Ну, дакладна, у прынцыпе, калі паглядзець на гэты так званы суд, нават гэтыя 2 дні, ну, бо 2 дні, 9 лютага і 16, 17, 3 дні, да, 3 дні, а сёння вырак так званы. Ну то ў прынцыпе, калі глядзець на тое, як суд трактуе, як суд інтэрпрэтуе доказы ці хутчэй адсутнасць доказаў віны, ну то як бы паўстае натуральнае пытанне, дык навошта ўвогуле гэты суд, гэты цырк? Ну рабілі б ужо тады тройкі, як калісьці за сталінскіх часоў. Не трэба ніякіх доказаў, просто трое сабраліся, ну колькі яму там 15, не, ну нормально, давайте лепш 10. Ну ладно, 10, да, вот калісьці быў такі сумны жарт, пыталіся, за што табе далі 10 гадоў лагеру ў Сібіры, і адказ такі, калі было за што, то б адразу расстралялі. Вось, а яно да гэтага ідзе, да таго ідзе, што адкрыты суд нібыта усім, нават я не юрыст, ну, ты так сам, Сергей, не юрыст, ну мы ж бачым, што это, так сказать, ну, на нармальным розумам думаць, што гэта нічога няма, а ўсё адно даюць вырак. Ну так ужо кліпайце, там, печатку паставіце. Навошта рабіць гэты суд? Па сутнасці, так. гэта той прынцып, па якім жыве сёння большасць беларусаў, вы же все понимаете. Дзякуй, Алексей, за гэтую размову. Намеснік дырэктара Белсату быў спадарства ў гэтую драматычную, абсалютна чорную раніцу з намі. Гэта не азначае, што мы ставім кропку ў эфіры. Давайте паглядзім, як ішоў шлях у журналістыку нашай калегі Кацярыны Андрэевай, якая сёння разам з Дар'яй Чульцовай атрымалі па 2 гады зняволення. Ігор Ільяш – журналіст і муж Кацярыны Андрэевай. Чакае жонку з турмы ўжо 3 месяцы. Напярэдадні суда яна перадала тэкст заявы, у якой пазначыла сваё журналісцкае і жыццёвае крэда. Казаць праўду лёгка і прыемна. Гэты пераслед незаконны, Цемрашалінскі не зламаў яе, не прымусіў яе адмовіцца ад сваіх прынцыпаў і не зламаў яе жыццё, бо яна ўсё роўна будзе шчаслівая, як яна кажа, а вось шкадаваць трэба тых людзей, якія страцілі сваё сумленне і якія удзельнічаюць у гэтым злачынстве, пераследуюць невінаватых людзей. Кацярыну Андрэеву затрымалі разам з каляжанкай Дар'яй Чульцовай 15 лістапада ў доме двара пераменаў, калі журналісткі вялі рэпартаж пра разгон жалобнай акцыі ды знішчэння мемарыялу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Абедзвюх звінавацілі ў крымінальным злачынстве, нібыта з арганізацыю і падрыхтоўку дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Напярэдадні суда кіраўніцтва Белсату выступіла з адмысловай заявай. Журналісткі вялі рэпартаж пра тое, чаму жыхары Беларусі абураныя смерцю Рамана Бандарэнкі. У гэтым заключаецца журналісцкая праца, і такія дзеянні не павінны карацца ні ў адной краіне свету. Таму мы патрабуем неадкладнага вызвалення журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай і зняцця ілжывых абвінавачванняў. Пераможцу відаць на старце. Гэтая прымаўка як найбольш пасуе Кацярыне Андрэевай. Журналістка заявіла пра сваю здольнасць да пісьмовай творчасці яшчэ ў раннім дзяцінстве. В 4 года она научилась писать, и удивительно, что такой маленький ребенок совсем начинает вот свой стих с такими словами: «Родной страны мне не забыть, родной страны мне не забыть, где дочку надо будет мне родить» и так далее. За ўдзел і перамогі ў творчых конкурсах у доме застаюцца шматлікія ўзнагароды, а таксама першыя газетныя публікацыі. Кацярына Андрэева сталася журналісткай у 3-м пакаленні. Прабабуля з прадзядулем і дзядуля Кацярыны таксама былі журналістамі. Адчуваю за наше журналісцкае пакаленне нейкую нейкі сорам, што мы не дамагліся таго сваім удзелам, каб у нас у краіне нешта змянілася па-сапраўднаму. Вось. І у нас залей такога больш выбара няма, як не стаць роўнымі, Каць.
У свои 27 годов Катерина Андреева разом с мужем Игорем Ильяшом стала авторкой книги «Белорусский Донбасс». Первое доследование про удел белорусов у российско-украинской войне. Правооборончая супольность признала ее журналисткой года, а Белсат назвал телевизийной особой года. Журналистку ведают и любят глядачи, а так само сукамерницы, з якими Катерина отбывала административное зняволення. Ми з нею там були знайомі, тільки там кольки, ну зовсім часу там мало пройшло. І вона потелефонувала, як ти, як справи. Питалася про працю мою, у мене там проблема була, може тобі з чимось допомогти. Так, і на день народження у її така, я скасувала усі свої зустрічі, я тільки вас, дівчини, запросила. Она нам очень тогда помогла тоже и морально, вот в этом плане. И потом мы тоже много раз встречались. Так получилось, что мы за вот эти буквально пару дней мы пробыли вместе, мы очень сдружились. Вот. Ну и после того, как вышли, мы тоже как могли встречались и поддерживали друг друга. Паводле кримінальної справи Катерина Андреева і Дар'я Чульцова, виконуючи працю журналістів, перешкодили праці громадського транспорту. Нібито були спинені 19 маршрутів автобусів, тролейбусів і трамваїв. Частка перша артикулу 342 Кримінального кодексу, паводле якого переслідують журналісток, предугледжує до 3 років позбавлення волі. Не робім ніякіх прагнозаў, бо відавочны характар справы. Што калі б гэта было пытанне выключна права, законнасці, то не было б в прынцыпе гэтага суду. То калі б нават нейкі следчы і прыдумаў распачаць такую справу, то яго просто звольнілі б як мінімум пасля гэтага, як чалавека, які не адпавядае прафесійным стандартам. Вось. А тое, што справа дайшла до суда, тое, што амаль 3 месяца Каця і Даша знаходзяцца за кратамі, гэта сведчыць пра тое, што, конечно, справа мае палітычны характар. Беларуская асацыяцыя журналістаў звярнулася да міжнароднай супольнасці з просьбаю аб салідарнасці і падтрыманні зняволеных журналістак. Ветэраны беларускай журналістыкі ды рэдактары незалежных медыяў выступілі з заявай спыніць тупую сілу беззаконня. А брытанская праваабарончая арганізацыя «За свабоду СМІ» артыкул 19 выступіла з заклікам спыніць пераслед Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Журналістаў закрываюць за тое, што яны выконвалі сваю працу. А між іншым, журналісцкая праца ёсць не толькі свабода выказвання, не толькі фундаментальнае права, а гэта яшчэ і паказальнік сітуацыі з правамі чалавека наогул. І калі журналістаў за гэта забіраюць, значыць, гэта паказвае, якая ступень абароны правоў чалавека ў краіне цяпер. Акрамя Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, паводле крымінальнага пераследу ў зняволенні застаюцца яшчэ 7 незалежных журналістаў. Вярнулася да мяне Юлія Лабанова. Мы працягваем спадарства сваю працу. Па 2 гады зняволення атрымалі наша журналісткі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова. Збіраем першыя рэакцыі. Вось піша Сергей Навумчык, вядомы грамадскі дзеяч і былы дэпутат Верховнага Савета. Журналісткам Кацярыне Андрэевай, Дар'і Чульцовай далі па 2 гады калоніі. Веру, што суддзя Бугук пойдзе пад люстрацыю. Гэта спачатку раней, чым скончыцца гэты тэрмін. Ну а за справу над Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай сачылі таксама і за межамі Беларусі. Уже цяпер з намі на сувязі Сергей Таміленко, старшыня Нацыянальнага саюза журналістаў Украины. Здравствуйте. Да, доброго ранку, коллега. Господин Сергей, расскажите, пожалуйста, как вы оцениваете такое решение суда в отношении наших журналисток и в целом заведение уголовного дела в отношении журналисток Белсата? Конечно, мы возмущены сегодняшним судилищем и сегодняшним приговором над нашими коллегами. Мы считаем, что это, но опять же, это очень опасный прецедент, когда преступлением является именно профессиональная журналистская деятельность. И эти 2 года – это приговор в первую очередь для властей, которые настолько боятся журналистов, независимых журналистов, что они готовы их отсылать в колонию именно за свою профессиональную деятельность. И в решении суда там указано, что вещественные доказательства, а фактически это как бы оружие
по мнению суда и властей, это там 4 ежедневники, их нужно уничтожить. Конечно, мы возмущены, мы объединяем усилия в рамках международной журналистской солидарности с Европейской федерацией журналистов, и мы будем продолжать оказывать давление на международные разные организации с тем, чтобы мы, опять же, могли защитить право журналистов на профессию. Сейчас, конечно, это право, оно под большим давлением, под большой угрозой. Происходит зачистка независимых средств массовой информации и фрилансеров в Беларуси. Мы об этом подготовили специальную, кстати, книжку. Эта книга называется «Я журналист. Почему вы меня бьете?». Это уникальный международный такой проект журналистской солидарности Национального союза журналистов Украины, Польской ассоциации журналистов и Белорусской ассоциации журналистов. Это сборник свидетельств белорусских журналистов о давлении, о преследовании, об избиении. И, кстати, соавтором этого сборника является и Катерина Андреева. Она успела дописать свою историю в эту книжку, и, к сожалению, на следующий день ее арестовали. Поэтому, опять же, у нас есть на руках эти свидетельства, и мы дальше будем продолжать бороться за свободу и Кати, и Даши, и всех наших коллег. Сергей, Катя Андреева также является соавтором книги «Белорусский Донбасс», которую они написали вместе со своим мужем Игорем Ильяшом. И вот журналистка абсолютно талантливая, журналистка, которая идет в профессию и достигает высот в этой профессии. Также международное сообщество журналистов поддерживает и наших коллег, и свободную журналистику. Но при этом, если власти в Минске не хотят ничего слышать, не хотят ничего, ни на что реагировать, то не выглядит ли это все просто риторикой и бессмыслицей? Потому что можно в этой ситуации сделать? Ну, вы себе говорите, вы себе протестуйте, а мы им дадим по 2 года и посадим за решетку. Ну, смотрите, все-таки, к счастью, я считаю, что сегодняшним приговором и решением суда не заканчивается борьба и за профессию, и за свободу наших коллег. Поэтому, опять же, наше оружие — это гласность, это наша профессия, это наше слово. Поэтому мы, как журналисты, вы, как журналисты Белсата, мы каждый должны продолжать привлекать внимание и международного сообщества, и информировать в первую очередь и граждан Беларуси об всех обстоятельствах, которые есть. Понятно, что у нас, как у журналистов, нет прямого рычага влияния на события, у нас нет полномочий, у нас нет силовиков, у нас нет оружия либо наручников, и мы, как журналисты, мы не хотим иметь эти все инструменты, поэтому мы хотим просто иметь право на профессию. Поэтому, опять же, ответственность лежит на властях, ответственность лежит на правительствах и европейских стран, на международных институциях, на том, что они будут объединять усилия и защищать и права человека, и права журналистов, либо мы общее пространство свободы, которое есть там в Европе, оно будет сокращаться. Европейские международные структуры повинны уже перестать быть занепокоенными, а повинны пачаць актыўна дзейнічаць. Бо гэтае занепакоенне ўжо смешыць не толькі адмыслоўцаў і журналістаў, і шараговых людзей, наших гледачоў. Дзякуй вам за гэтую размову. Сергей Таміленко, старшыня Нацыянальнага саюзу журналістаў Украины, был с нами на сувязі. Гаспадарства «Солидарность» з асуджанымі дзяўчынамі ўжо выказваюць вядомыя творчыя асобы. Давайте зернем гэты ролик. У белорусских протестов женское лицо. Мы восхищаемся нашими журналистками, бесстрашными, профессиональными, прекрасными. С болью наблюдаем дикую охоту на них, которую ведет преступный террористический режим. И понимаем реальность больших тюремных сроков. Дорогие, молимся о вас, боремся за вас. Мы победим. Дорогие Дарья и Екатерина,
Мы все восхищаемся вашей смелостью и мужеством. Думаем о вас каждый день. Надеемся, что совсем скоро вы будете дома со своими семьями, а ваши места займут те, по чьей вине вы находитесь сейчас в неволе. Хочется сказать слова солидарности, поддержки и огромного уважения к хрупким, в основном молодым девушкам, которые не побоялись говорить правду. Девочки, самое главное – то, что совесть наша. Пусть будет чиста. Все остальное – делай, что должно, и пусть будет, что будет. Мне в моем состоянии ничего не остается, кроме как накануне этого судилища пожелать девушкам бодрости духа, послать большую порцию лучей добра, просьбу держаться и уверенность в том, что достаточно скоро они услышат звон рушащегося королевства кривых зеркал. Кацярына, Дар'я, вы сегодня не только у суде, не только за кратами. Вы разом з нами кожний день. Ваші твари з нами кожний день. Ваші слови і ваші голоси з нами кожний день. Таких, як ви, за кратами тримати немагчыма. Ми чекаємо вас на волі. Крымінальную справу разгледзелі за 4 дні, 100 дзён пад вартай знаходзіліся нашыя журналісткі, у выніку па 2 гады пазбаўлення волі. Такі прысуд сёння пачулі на паседжанні. Суддзя Наталья Бугук, дзяржаўны абвінаваўца Аліна Касьянчык. Падкрэслю, што Аліне Касьянчык 22 гады. Пачатак такой кар'еры вельмі моцны ў двухкоссі. А нашай журналістцы, нашай калезе Дар'і Чульцовай ужо паслязаўтра, 20 лютага, спаўняецца 24 гады. І з намі на сувязі мама Дар'і Чульцовай, спадарыня Наталья. Вітаем вас, спадарыня Наталья. На жаль, вырак не такі, які б мы усе хацелі і жадалі. Што б вы хацелі сказаць суддзі вось гэтай дзяржаўнай абвінаваўчай сістэме? Я хочу только одно сказать, что бумеранг он существует и всегда возвращается. Поэтому молодые девушки, конечно, берут очень много на себя. И я думаю, что им бумеранг этот вернется с отдачей хорошей. Поэтому я только за девчонок. Будем стараться и ждать их быстро, чтобы они вернулись очень быстро. Як ваш стан цяпер, натуральна, ці чакалі вы ажно 2 гадоў, ці спадзяваліся ўсё ж таки на больш мяккі прысуд? Ну, я хотя бы надеялась, что 1,5 или химия. Поэтому я говорила, что будет 3. Даже странно, что 2. Я считала, что будет очень жестко все это. Настолько жестко, чтобы они знали и понимали, куда лезут. Но наши журналисты, они смелые, поэтому я думаю, что они все выдержат, и все будет хорошо. Спадарыня Наталья, вы таксама гаварылі, калі пачынаўся гэты працэс, што адчулі вось гэтую салідарнасць людзей, якія падыходзілі таксама і да вас, і што гэта было вельмі важна. Як сёння выглядае гэтая салідарнасць, ці яна таксама адчуваецца? Я чувствую поддержку настолько, что даже в нашем городе все, которые узнали, которые не знали, я старалась скрывать это, а теперь люди в городе знают, и они меня все поддерживают. Настолько мне это приятно и тепло, что все со мной заодно. Я даже не думала, что у нас люди все-таки где-то, наверное, в глубине души знают, что у нас должно быть лучше. Лучше мы должны жить, а не так, как мы живем. Спадарыня Наталья, вы былі ў часе гэтага выраку ў зале суда, калі быў агучаны гэты ганебны абсалютна прысуд. Як ён быў успрыняты? Бурно. Все начали возмущаться. Даже я слышала, мне так казалось, что даже кто-то что-то там ругался, особенно на Касьянчик. Поэтому я думаю, что люди теперь обозлились на наши суды еще больше. Они их обозлили настолько, что теперь люди будут просто знать, что у нас происходит в стране.
Ну, вось Касьянчык, ёй 22 гады толькі гэтаму дзяржаўнаму абвінаваўцы. Суддзя Наталья Бугук таксама дастаткова маладая асоба. Гэта той момант, які звяртае на сябе увагу. Няўжо нічога не дрогнула ў гэтых асобаў, калі яны бачаць гэтыя рэакцыі? Ці вы назіралі за іх тварамі? Я думаю, что у них вряд ли что-нибудь могло дрогнуть. Хоть им там и кричали вслед нехорошие слова. Ну, это такие люди. Касьянчик вообще такое интересное лицо. Вот видно, что она в своих действиях настолько уверена. Просто наглая молодая особа, скажем так. Ну, судья, конечно, мне кажется, что у судьи все было уже давно написано, и ей нужно было просто это прочитать. Поэтому от нее вообще ничего не зависело. А як вы ставіцеся да таго, што ваша дачка пайшла ў незалежную журналістыку і стала займацца досыць такой рызыкоўнай справай? Моя дочь написала мне письмо и написала мне такие слова. «Ты права, жизнь одна, и я рада, что не поступила своими принципами. Рада, что в жизни мне не нужно будет стыдиться себя. Это ведь ты родила и воспитала меня такой, что я не могу предать». Поэтому, ну что тут можно говорить на такие слова? Все уже. Гэта вельмі моцныя словы. А спадарыня Наталья, вы, напэўна, вось гэты прысуд яшчэ больш узмацняе і ўзмацняе гонар за дачку. Да, я очень горжусь. Будем ждать наших детей домой. Мы их любим, будем ждать. Што б вы сказалі сёння незалежным журналістам? Заўтра таксама распачынаецца яшчэ адзін працэс над журналісткай Кацярынай Барысевіч у маскоўскім судзе сталіцы, якая распавяла праўду пра Рамана Бандарэнку. Таксама будуць судзіць лекара, які расказаў гэтую праўду, што ён не быў п'яны. Ваша дачка і Каця Андрэева паказвалі таксама вось гэтую акцыю з плошчы пераменаў. Па гэтаму фігура Рамана Бандарэнкі тут вельмі важная. Што б вы сказалі сёння незалежным журналістам, якія на свабодзе, якія, як вы бачыце, самі працуюць у вельмі цяжкіх умовах у Беларусі? Условия у нас действительно для работы журналистов очень тяжелые. И я всегда это знала и понимала, потому что когда пришел к власти один человек, у нас всегда все знали, кто творит зло. Поэтому я всегда говорила даже своей дочери, что не нужно идти в эту профессию, что она очень опасна. Она меня не слушала и не хотела слушать. Она хотела все равно стать журналистом. И когда она мне написала, что теперь я понимаю, насколько моя профессия опасна. Поэтому я желаю нашим независимым журналистам только одного, чтобы они были смелыми, отчаянными, потому что в нашей стране без этого никак журналистам нельзя. І нельга даведацца інакш ніякай праўды. Дзякуючы вашай дачцэ Кацярыне Андрэевай, якія плоцяць вельмі высокую цану за гэтую праўду, мы ведаем тое, што адбывалася 15 лістапада, мы ведаем тое, што адбываецца і сёння ў Беларусі. Дзякуй вам за гэтую размову, дзякуй вам за вашу дачку. Дар'я Чульцова паслязаўтра будзе адзначаць, нягледзячы ні на што, і мы будзем адзначаць ейны дзень народзінаў 24 гады. А з намі на сувязі была спадарыня Наталья, мама Дар'і Чульцовай. І, безумоўна, мы выказваем словы падтрымкі і спачування спадарыні Натальі, і таксама Белсат ганарыцца такой смелай, такой адважнай журналісткай, якая працуе ў нашай рэдакцыі. Безумоўна, гэта адважны крок быць сёння журналістам у незалежных сродках масавай інфармацыі. І ўжо заўтра спадарства, як я гаварыў, працэс над чарговай журналісткай Кацярына Барысевіч, якая таксама застаецца амаль што 3 месяцы за кратамі. Суд Маскоўскага раёну сталіцы будзе разглядаць гэтую справу. Таксама ў працэсе фігуруе лекар Артём Сарокін. Ён таксама застаецца ў зняволенні нібыта за здраджванне вось гэтай медычнай таямніцы пра Рамана Бандарэнкі. І Кацярына Барысевіч напісала пра гэта, і Артём Сарокін сказаў пра гэта, што Раман Бандарэнка не меў алкаголю у крыві. Пры гэтым дзяржаўная прапаганда спрабуе будаваць зусім іншае рэчышча гэтага ўсяго, але
калі б не было гэтай незалежнай журналістыкі і гэтых незалежных журналістаў, то мы хіба б не даведаліся аніякай праўды. Так, гісторыя з забойствам Романа Бондарэнкі выклікала рэзананс у грамадстве, і натуральна тыя журналісты, якія асвятлялі гэтую справу, якія атрымлівалі унікальную інфармацыю, як Кацярына Барасевіч, пра стан алкаголя, ці быў ён у крыві, ці не быў, так і нашыя журналісткі, якія вялі свой стрым фактычна, не фактычна, яны вялі адзіныя у той дзень з прадстаўнікоў медыяў, гэта стрым з памяці, з акцыі памяці. Гэта гаспадарства, вось, калі мы говорим про гэты стрым 15 лістапада, гэта той стрым, які рэкордная колькасць гледачоў адначасова глядзела, больш за 50 000 чалавек, і плошча перамен, на якой усё пачалося і на якой нічога не скончылася. Спадарства, адтуль Наста Каханович, якая распавядзе пра вельмі важнае месца для беларусаў. Гісторыя плошчы пераменаў пачынаецца 6 жніўня, калі Уладзіслаў Сакалоўскі і Кірыл Галанаў уключылі на дзяржаўным свяце культавую песню Цоя. Праз некалькі дзён невядомыя намалююць у адным з двароў выявы хлопцаў. І штовечар для малюнка будуць збірацца мінчукі. Тут ладзіліся канцэрты, выступы і майстар-класы. І улады ўвесь час зафарбоўвалі мурал. Жыхары упарта аднаўлялі малюнак. Ну, здравствуйте. Здравствуйте. Мы знаменитый двор, так называемый. На Червякова. Легендарный. Да. А у нас все на карандаше. Все в папочках. Акторы купалаўскага тэатру не пажартавалі. Жыхары ды і сам двор сапраўды пад пільным наглядам сілавікоў. Аднаго з самых актыўных абаронцаў муралу, Сцяпана Латыпова, затрымалі 15 верасня ў ягоным двары. На дзяржаўным тэлебачанні яго абвінавацілі ў тым, што нібыта хацеў атруціць сілавікоў. Афіцыйна мужчыну высунулі абвінавачанні паводле артыкулу 293 крымінальнага кодексу «Удзел у масавых беспарадках». За некалькі дзён да свайго затрымання Степан гэтак говорил про свой двор. Каждый раз, когда я видел этих смеющихся людей, визжащих от счастья детей, незнакомых туристов, которые приходили сфотографироваться на этом уже ставшем знаменитом месте, я испытывал такую волну счастья, я испытывал такую волну гордости, что я имею отношение к этому месту. Іншага жыхара дому Романа Бондарэнку збілі да смерти. 11 лістапада ўвечары ён выйшаў у двор і зрабіў заўвагу невядомым, што зразалі вывешаныя жыхарамі бел-чырвона-белыя стужкі. Невядомыя збілі мужчыну і закінулі ў мікрааўтобус. На наступны дзень Роман Бондарэнка памёр у рэанімацыі, не прыходзячы ў прытомнасць. Некалькі дзён людзі ішлі на плошчу пераменаў, каб ушанаваць памяць памерлага. 15 лістапада адбылася зачыстка мемарыялу. Спачатку сілавікі затрымалі людзей звонку, а потым рушылі па кватэрах навакольных дамоў. Кастусь быў адным з тых, каму пашчасціла схавацца ў кватэры аднаго з жыхароў. Там іх было 10 чалавек. Мы назіралі просто звонку, як ходзіць па іншым дамах і выводзіць адтуль людзей. Вось. Мы гэты момант неяк так пачакалі. Конечно, вядома, мы сидзелі ў цемры, каб просто як бяспека дадатковая, каб не свяціцца, што мы ёсць. У кватэры, адкуль вялі сваю трансляцыю нашыя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, выламалі дзверы. Дзяўчат затрымалі і адвезлі ў РУУС. Хлопец, які быў разам з журналісткамі ў аддзеле міліцыі, узгадывае, што яны паводзіліся спакойна. Сотрудники милиции с ними обращались так, более вежливо, даже как-то так... Хотя по-дружески, фамильярно, но было видно, что им это не очень приятно. И Катя, допустим, так, в такой очень манере, я не знаю, как это выразить, отшила милиционера одного. Вот. Ну и, в общем, какого-то дружественного диалога с ними не получилось. Плошча пераменаў шмат перажыла. Адзін збіты і, прынамсі, 5 палітычных вязняў, затрыманых у выніку падзеяў у гэтым двары. Гэтак з вышыні цяпер выглядае культавы менскі двор. Ён дагэтуль застаецца пад пільным наглядам сілавікоў. Штодзень унізе дзяжурыць міліцыя. Цяпер тут ні стужак, ні графіці. Прынамсі, пакуль. Наста Каханович, Белсат. Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова атрымалі па 2 гады зняволення.
Ну а ўжо цяпер з намі на сувязі Ігор Ільяш, муж Кацярыны Андрэевай, журналіст. Прывітанне. Вітаю. Ігор, распавядзі, калі ласка, як ты ацэньваеш вось гэты вырак для сваёй жонкі, для журналісткі Кацярыны Андрэевай? Гэта, безумоўна, помста Кацярыны і Дар'і за іх прафесійную дзейнасць, помста спецслужбаў. Я больш скажу, што гэта не проста палітычныя рэпрэсіі, гэта, па сутнасці, акт дзяржаўнага тэрарызму. Гэта запалохванне грамадства ў цэлым і журналісцкай супольнасці в першую чаргу. Ведаеце, у свой час Лукашенко называлі апошнім дыктатарам Еўропы. Я думаю, што он даўно ўжо пазбавіўся гэтага статусу, ён не апошні дыктатар Еўропы. За апошнія паўгады ён, я думаю, зарабіў сябе новы статус тэрарыста нумар 1 Еўропы. Тое, што мы бачым, гэта дзяржаўны тэрарызм. Ігор, таксама узнікаюць такія каментары, што Александр Лукашенко заявіў некалькі дзён таму пра тое, што ён патрабуе гарантыяў для сваіх служак, для служак гэтай сістэмы. Ці вось Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева, твая жонка, і іншыя палітычныя вязні – гэта не закладнікі для гэтых гарантыяў? Безумоўна, гэта закладнік, безумоўна. Таму я і кажу пра тэрарыстычныя метады гэтага рэжыму. Але калі рэжым дзейнічае як тэрарыст, і Александр Лукашенко гэта тэрарыст нумар 1 у гэтай сістэме, то вельмі складана размаўляць з тэрарыстамі, весці перамовы. Так, безумоўна, але ёсць і іншыя метады, імаверна, міжнароднага ціску грамадства на ўладу. Ну, в прынцыпе, гэта ўсё вядома і відавочныя рэчы. Таксама мы учора з табой размаўлялі пра гэта, што ўсё ж такі прыйшло 4 дзесяткі людзей. Ты гаворыш пра тое, што гэта страх, таму што не прыйшло 4 тысячы альбо 40 тысячаў людзей пад гэты суд фрунзенскі. Гэта магло б мець свой уплыў. Ты таксама гаворыш пра тое, што гэта страх, а не тое, што сведчыць пра абыякавасць беларусаў да лёсу нашых журналістак. Але таксама, калі мы размаўляем з прадстаўнікамі журналісцкіх арганізацыяў, сёння ў нас у эфіры быў Сергей Таміленка, старшыня Нацыянальнага саюзу журналістаў Украіны, ці Барыс Гарэцкі, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. Яны гавораць пра тое, што трэба дзейнічаць, заклікаць міжнародную супольнасць. Але мяне асабіста абурае, калі гэтая міжнародная супольнасць гаворыць, што яна занепакоеная. Можа, ўжо хопіць непакоіцца? Вось што можна зрабіць канкрэтна? Ну, гэта цяжкае пытанне. Імаверна, зараз я не магу адказаць на яго. Гэта пытанне вельмі складанае. Тут шмат складнікаў таго, што можна рабіць. Безумоўна, міжнародная салідарнасць в іншым выглядзе, гэта міжнародны ціск на рэжым, гэта тое, што мусіць быць абавязана. Канкрэтныя формы, гэта трэба абмяркоўваць, і гэта так адразу я адказаць проста не магу. А як асабіста ты будзеш дзейнічаць, што будзеш прымаць цяпер у гэтай сітуацыі, каб, магчыма, дамагчыся нейкага змяншэння тэрміну для дзяўчат, напрыклад? Не змягчэнне, безумоўна, толькі вызваленне дзяўчат. Я буду рабіць тое, што рабіў да гэтага, ладзіць інфармацыйную кампанію падтрымкі, арганізоўваць міжнародную кампанію салідарнасці, усяляк даўбіць гэты рэжым. І я думаю, што гэта тое, што можа зрабіць кожны журналіст. І павінен у гэтай сітуацыі кожны журналіст рабіць, бо гэта атака, безумоўна, на ўсіх нас. Кожны журналіст зараз сёння ў Беларусі мусіць працаваць яшчэ лепш, чым працаваў. У 2 разы, у 5 разоў, у 10 разоў лепш працаваць. Бо гэты рэжым баіцца праўды, баіцца фактаў. Значыць, мы павінны даваць яшчэ больш праўды, яшчэ больш фактаў, каб нарэшце разбурыць гэту тэрарыстычную сістэму. Якую апошнюю інфармацыю ад Кацярыны ты атрымаў? Магчыма, яна паспела штосьці сказаць у судзе табе? Так, яна перадала праз адваката перад тым, як агучвалі прысуд, што яна не баіцца, ёй не страшны гэтыя 2 гады. Яна якраз
зараз читаю книжку Солженіцына, яку я перадав у СУДа, і вона каже, що у свої часи люди за свої переконання проходили праз лагера, праз 10 гадоў лагеров, праз 25 гадоў лагеров, і выходили оттуль, і все ровно не адмаўлялись от своих переконанняў. І яна таксама не адмовіцца перакананняў, ад сваіх перакананняў, ад сваіх прынцыпаў, яна все гэта перажыве і будзе шчаслівая. І я цалкам падтрымліваю тое, што яна сказала, і я безумоўна ганаруся сваёй жонкай тым, як яна сябе паводзіць у гэтай сітуацыі. Безумоўна, у гэтай сітуацыі яна і Дар'я Чульцова застануцца людзьмі. Гэта самае галоўнае у гэтай ва ўсёй сітуацыі. Цяжка казаць пра тое, што засталіся людзьмі гэты дзяржаўны абвінаваўца Аліна Касьянчык, а таксама суддзя Наталля Бугук. Яшчэ учора вось мы з табой абмяркоўвалі, ты казаў, што Аліна Касьянчык гэта, безумоўна, ўжо злачынца. Бугук мы яшчэ давалі надзею такую, так, каб за гэтую ноч яна ўсё ж такі да неякага сумлення, рэштак сумлення там дакранулася, але не дакранулася і гэтага ўсяго не выкарыстала. Алексей Дзекавіцкі, намеснік дырэктара Белсату, у мяне казаў тут вельмі моцныя словы пра гэтых злачынцаў, што павінна быць абсалютная люстрацыя для іх і адказнасць. Як ты мяркуеш сёння? Безумоўна, не просто иллюстрация, а крымінальны пераслед за іх злачынства. Безумоўна, тое, што мы бачылі сёння ў суде, гэта злачынства супраць правасуддзя. Гэта асобныя артыкулы крымінальнага кодекса ёсць сёння у заканадаўстве. І яны, безумоўна, мусяць пераследавацца у законным парадку, у парадку крымінальнага кодекса. Ведаеце, мне шмат зараз уже паведамленняў дасылаюць і словаў, што выказваюць спачуванне з гэтай сітуацыі. І я думаю, што не варта мне выказваць спачуванне. Спачуванне варта выказваць якраз Аліне Касьянчык і Наталі Бугук, бо яны здзейснілі злачынства, яны паставілі па сутнасці крыж на сваёй будучыні і крыж на сваім сумленні, на магчымасці быць сумленным чалавекам, проста чалавекам. Яны сталі злачынствам. Вось таму ім трэба выказваць спачуванне. У іх сёння жахлівы дзень. Вось ты кажаш пра тыя спачуванні, якія табе перадаюць. Таксама на суд прыходзіла каля 4 дзясяткаў асобаў. А ці ў гэтых умовах атрымліваецца аказваць ціск на суд, калі прыходзяць грамадзяне, калі прыходзяць журналісты, калі выказваецца на міжнародным узроўні увага да гэтай справы? Ці можна нешта зрабіць гэткім чынам, на твою думку? Вось ужо заўтра адбудзецца суд над Кацярынай Барысевіч. Ну, цяжка сказаць, бо гэта ўсё вельмі індывідуальна. Безумоўна, суддзі, прокуроры, яны жывуць все ж не на нейкім неабітаемай выспе. Яны жывуць тут, у грамадстве, хаця яны спрабуюць стварыць нейкую пэўную штучны свет вакол сябе, дзе толькі іх калегі, дзе толькі іх прыхільнікі, яны, імаверна, стараюцца і чытаць толькі тыя сродкі масавай інфармацыі дзяржаўнай, дзе падаецца тая інфармацыя, каб іх супакоіць і каб усыпіць іх сумленне. Але, тым не менш, я думаю, што все роўна да іх даходзіць інфармацыя пра тое, як людзі да іх ставяцца. Все роўна яны цудоўна разумеюць, што яны робяць злачынства. І вось, канешне, гэтая салідарнасць, любая праява, я думаю, таксама уплывае на іх. В нашым выпадку, у выпадку Наталі Бугук і Аліны Касьянчык, гэта не дало клёну, не было выніку, не дало выніку. Можа быць, я застаюся аптымістам, што у нейкай асобнай канкрэтнай справе чалавечы факт працуе і у чалавека прачнецца сумленне, і ён паступіць па закону. Пры ўмове, што гэтае сумленне ёсць у гэтага чалавека, будзем таксама спадзявацца. Дзякуй, Ігар. Атрымайце, калі ласка, нашы словы падтрымкі і персанальныя, і ад усяго каналу, бо толькі так можна у гэтай сітуацыі захоўваць нейкую нармальнасць, бо гэта ўсё абсалютна ненармальна. Ігар Ільяш, муж Кацярыны Андрэевай, наш калега, журналіст, быў на відэасувязі адразу пасля ганебнага выраку 2 гады калоніі для
наших журналістак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай. Спадарства, ёсць заява Святланы Ціханаўскай у гэтай справе. Яна павесіла ў сябе на тэлеграм-канале видео с зали суда над нашими журналистками и так само пишет: посмотрите на это видео. Журналисткам Екатерине Андреевой и Дарье Чульцовой присудили по 2 года тюрьмы за один стрим. Но в зале суда они улыбаются и обнимают друг друга. И посмотрите на реакцию силовиков. Они прячут лица под масками и нервно уговаривают всех уйти из зала. Так кто из них в клетке? Катя и Даша свободны, как никто в этом зале. Их не удалось сломить и не удалось запугать и устрашить. Несмотря ни на что, они свободны. Я знаю, что мы не будем жить в клетке, мы добьемся правды и свободы. Благодаря Екатерине Андреевой, Дарье Чульцовой, всем честным журналистам, врачам, правозащитникам, волонтерам и всем смелым белорусам. Мы сделаем это ради них. И в итоге всем придется снять маски и посмотреть друг другу в глаза, написала Святлана Ціханаўская. Сапраўды вельмі годна, вельмі мужна гэтае выпрабаванне вытрымліваюць Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. І хочацца адзначыць, што ў наш тэлеграм-канал пішуць таксама гледачы і запытваюць, як можна звязацца з Ігорам Ілішом, мужам Кацярыны, таксама са спадарняй Натальяй, маці Дар'і Чульцовай, выказаць сваю падтрымку, сваю салідарнасць з імі. Спадарства, ужо заўтра распачынаецца чарговы працэс, дзе фігуруе таксама журналістка. Гэта журналістка Тутбаю Кацярына Барысевіч. Суд будзе адбывацца у судзе Маскоўскага раёну сталіцы. Таксама у гэтай справе праходзіць лекар Артём Сарокін. Яны знаходзяцца фактычна 3 месяцы за кратамі. І, як стала вядома напярэдадні, літаральна сёння, перад гэтым судом узбуджаная крымінальная справа па факце смерці Романа Бандарэнкі таксама. Будзем таксама сачыць і за гэтым працэсам. Ну і тут мы таксама салідарныя. Давайте прыгледзімся да асобы нашай калегі, журналісткі Тутбаю Кацярыны Барысевіч. Ну, вот это Катина рабочее место. Здесь все ждет Катю. Ждем ее возвращения. Ну, вот здесь фотография с дочкой. Дочке уже 18 лет. 18 лет Даша отметила тогда, когда мама была за решеткой. Самое возмутительное в этой истории – это то, что погиб человек. Это была насильственная смерть. И по этому факту не то, что никто не задержан, не возбуждено даже уголовное дело, а журналист, который написал о том, что погибший был трезв, и доктор, который эту информацию подтвердил, сейчас уже 3 месяца находится за решеткой, и сейчас их будут судить. Боже мой, Катю за что? Это просто кристальной честности, порядочности и соблюдения вообще всех правил, всех нюансов журналистики человек. Это образец просто. Конечно, все верили, вот 72 часа мы засекали, когда это будет, да, там отчитывали, пятница, надо ли вычесть эти выходные. Когда стало понятно, что нет, Катю не выпускают, ее задержание продлено на 2 месяца, конечно, шок. Шок, опустошенность, непонятно, да, как после этого вообще работать журналистом. На примере этого дела мы, конечно, видим, что журналист фактически это преступник, да, с точки зрения властей. То есть, если ты у кого-то что-то спросил, то как бы ты можешь отгрести. Вот так получается. Вот. Стали ли мы меньше писать от этого, понимая это? Нет, я не скажу. Мы свой выбор сделали, да. Мы ничего не скрываем, мы пишем о том, что происходит, мы работаем с фактами. Вот. Мы проверяем информацию, да, точно так же, как это делала Катя. На тех же судах, куда мы вместе ходили, Катя напишет точные цифры, точные факты, достоверно, дословно переведет слова, вот если это на судебных заседаниях, дословно слова свидетелей.
насколько я знаю, Катя готовилась, по-моему, вообще поступать лингвистически, насколько я помню по рассказам. Но оказалась в международных лагерях до ЮНЕСКО, и там на нее обратили внимание, сказали, что у нее прекрасный голос, речи. По-моему, вот таким образом потом это все вылилось в работу на Еврорадио. Вот. Ну, а в дальнейшем, я так понимаю, что в «Комсомолке» был запрос именно на журналистов в отдел криминалистики, в отдел криминала. И после того, как были какие-то проблемы с Еврорадио, да, там, по-моему, были обыски, что-то связанное, да, с каким-то криминальным делом, Катя так пришла в «Комсомолку». Но я могу сказать, что это абсолютно ее. У нее довольно много наград от правоохранительных органов, в том числе от Генпрокуратуры, которая возбудила уголовное дело в отношении Кати. Катина дело – это фактически иллюстрация или там, отражение всего того, что происходит, всего того беспредела, который у нас в стране происходит с начала избирательной кампании после выборов. Вот, то есть это все вместе надо рассматривать, это весь этот правовой беспредел. Понятно, что эта история, она выделяется тем, что здесь конкретно высказался Лукашенко, да. А этот то ли травмирован был, то ли что, в нетрезвом состоянии это признано. Заключение сегодня представил Следственный комитет. На нас вываливали какие-то там фейки или какую-то ложную информацию. Нам приходилось ее все время опровергать. В том числе и Ромина имя пытались очернить, сказав, что он был пьяный. Вот. И то, что написала Катя, что Рома был трезвый, что в его крови содержалось 0 промилле, вот, это, конечно, глобальную роль сыграло. Насколько я знаю, мать Романа Бондаренко, она на днях обратилась уже в суд Московского района города Минска с соответствующим заявлением, то есть с просьбой сделать заседание открытым и позволить ей лично присутствовать. Мне кажется, это довольно логично, потому что единственная возможность сделать заседание закрытым, она все-таки завязывается на врачебную тайну. По сути, образно говоря, носителем которой сейчас и является единственный человек, это мать Романа Бондаренко. Я Кате очень благодарна за ее смелость, за то, что она это сделала. Вот. Потому что я не хотела бы, чтобы имя Романа осталось как пьяницы, дебошира, алкоголика, наркомана. Лично со мной Катя не связывалась, но она связывалась с членами моей семьи. То есть я дала разрешение членам моей семьи, если кто-то будет связываться, спрашивать, то давайте добро. Вот, потому что я тогда была просто не в том психологическом состоянии, чтобы разговаривать с журналистами и так далее. То есть у меня был стресс, психологическое такое состояние не совсем хорошее. Вот, но я знаю, что она связывалась с членами моей семьи. Да. Поэтому, то есть она не нарушила ничего, никакой закон. Борисевич не стал обращаться за информацией к официальным органам и организациям, а склонила врача к разглашению врачебной тайны. Она не подстрекала врача в разглашении медицинской тайны. Она, по сути, выполняла свою работу, задавала стандартные вопросы, узнавала информацию, что, по сути, является ее обязанностью в соответствии с законом о средствах массовой информации. Вот. Ну и, разумеется, мы будем доказывать тот факт, что ее действия в любом случае, ни ее действия, ни действия врача, они не повлекли каких-либо тяжких последствий. Я получаю раз в неделю письма. Был период, это, наверное, в декабре, когда от Кати не приходили письма. У Кати очень боевой и позитивный настрой. В Новый год ворвались веселыми, с чувством юмора и оптимизмом. В этом году еще очень помог Жванецкий. Читала его книгу, 800 страниц крутых монологов, самые смешные зачитывала вслух. Катя, на самом деле, вот сейчас из ее писем из тюрьмы очень это видно. Она такая юморная, она такая со стержнем, она такая, я бы даже сказала, юмор с сарказмом, да, по-хорошему.
И человек, который умеет видеть красоту в мелочах, в деталях, может быть, именно это помогает ей там держаться и как-то выживать. Мы вот тут недавно обменивались, все письма мы ее друг другу зачитываем, друзья, передаем и коллеги, что это как будто она нас всех поддерживает, а не мы ее своими письмами, запрещает нам ныть, да, там, запрещает падать духом. Сегодня я Екатерину Борисевич посещал в СИЗО один на Володарке. Вот, она чувствует себя замечательно, она в хорошем боевом настроении, готовится к судебному разбирательству уже. Екатерина расценивает предъявленные обвинения как абсурдные. То есть, по сути, если коротко, ее позиция заключается в том, что она как журналист просто выполняла свою работу. Вот, и действительно, мне к ее защитнику представляется, что это была абсолютно стандартная ее работа. Я с ужасом жду, честно признаюсь, 19 ноября, день суда. Мы, конечно, хотели бы поехать, не знаю, будет ли открытый суд или закрытый. Но, наверное, все равно хотя бы будем присутствовать, да, как-то там поближе к Кате, может быть, удастся ее увидеть. Я действительно с ужасом жду, хотя Катя вот в письме приказала нам не плакать, не быть бодрыми, поддерживать, если это удастся в суде. Я не знаю, чего ждать. Я ожидаю справедливого приговора по решению суда. Ну, мне кажется, здесь, в принципе, такая ситуация, что, ну, в принципе, зачем здесь уже что-то еще дополнительно сооружать, какие-то сложные конструкции. Тут все понятно. Мама разрешила, никакой урон семье не был нанесен. Что касается возможности оправдательного приговора, здесь я могу сослаться на официальную статистику. В Республике Беларусь только порядка 0,1% оправдательных приговоров. Разумеется, в данной ситуации сложно надеяться, что именно наш случай подпадет в этот маленький процент. Справедливое решение – это выпустить Екатерину и Артема прямо в зале суда. Вот. И, ну, я не знаю, положена ли компенсация за моральный ущерб. Ну, для меня это было бы вот справедливо, чтобы была какая-то компенсация за моральный ущерб. Вот, за то, что вот, Катя во время нахождения в тюрьме не написала какое-то большое количество статей важных и нужных. Чудо обязательно случится. И мне хочется верить в это чудо, что мы с Катей скоро увидимся, что Катю выпустят. Она обнимется со своей дочкой, со своими родителями, со своими друзьями, с коллегами. Ці здарыцца суд, даведаемся ўжо заўтра. Паседжанне распачнецца о 10-й гадзіне ў Доме правасуддзя. Будуць разглядаць справу Кацярыны Барысевіч і лекара Артёма Сарокіна. Белсат таксама будзе распавядаць аб падзеях у судзе. Падзеі ў судзе, да якіх мы прыглядаемся сёння з самай раніцы. На жаль, чорны дзень для незалежнай журналістыкі і ўсяго Белсату. Нашы журналісткі, як бачна вось на гэтых фотаздымках, Кацярына Андрэева, Дар'я Шульцова прызнаныя вінаватымі і атрымалі па 2 гады пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму з канфіскацыяй той тэхнікі і маёмасці, якая была узятая ў іх пры затрыманні 15 лістапада на плошчы Пераменаў. Сканфіскавалі нават асабістыя рэчы, такія як нататнікі, распавялі, што іх знішчаць. Знішчаць, але казалі, што павінны пайсці гэтыя ўсе рэчы на карысць дзяржавы. Цікава, вось гэтая карысць, якая будзе ад знішчэння нататнікаў нашых журналістак. Спадарства Дар'я Шульцова паслязаўтра будзе адзначаць свой дзень народзінаў, 24-й дзень народзінаў за кратамі. На жаль, мы ўсе, безумоўна, будзем салідарныя і будзем пра гэта памятаць. Не спраўдзіліся аптымістычныя надзеі. На жаль, нашыя журналісткі аказаліся за кратамі. Гэта выклікае і абурэнне, і
жаль. Але, як сказаў муж Кацярыны Андрэевай, Ігор Ільяш, мы не можам яму спачуваць, бо не ў гэтым справа. Дзяўчыны перамаглі. Спачуваць трэба тым катам, якія сёння выканалі гэты злачынны загад і вынеслі гэты прысуд. Дзяржабвінаваўца, памочнік пракурора, гэта Аліна Касьянчык і суддзя Наталья Бугук. Гэта асобы... Суддзя задаволіла, уласна, столькі гадоў зняволення, 2 гады, колькі і запрашвала пракурор. Здзіўляе тое, што абвінавачвалі Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову у тым, што яны схілялі удзельнікаў пратэсту нібыта да нейкіх актыўных дзеянняў, што нават кіравалі імі. Таксама абвінавачвалі ў спыненні дарожнага руху, нібыта 13 аўтобусаў, тралейбусаў, хаця Менск-Транс пасля заявіў, што не мае прэтэнзіяў. Не мае прэтэнзіяў, бо дзяўчыны, не прызнаўшы свае віны, пакрылі цалкам гэтую шкоду, так званую шкоду, якая нібыта была нанесеная Менск-Трансу. Гэта вялікая сума. Тым не менш, таксама адвакат Сергей Зікрацкі, адвакат Кацярыны Андрэевай, пасля гэтага выраку, які выходзіў з намі на сувязь, гаварыў, што будзе абскарджваць гэты вырак, хаця тут надзеі вельмі марныя на нейкія змены. Тым не менш, вось гэта праца адваката працягваецца, і яшчэ мы чакаем тое, як будуць тлумачыць гэты вырак, бо сёння мы пачулі толькі вось тое, што яны вінаваты, і тое, што дзяўчыны атрымаюць па 2 гады зняволення, з улікам таго, што яны 3 месяцы прабылі за кратамі, гэта год і 9 месяцаў застаецца для іх у калоніі агульнага рэжыму, але мы не ведаем дакладна, як суддзя гэта патлумачыла. І таксама будзем сачыць за рэакцыямі на падзею, міжнароднымі рэакцыямі, таксама рэакцыямі з боку журналісцкай супольнасці. Увечары мусіць адбыцца адмысловая нарада журналістаў. Зрабіла заяву і Святлана Ціхановская, якая гаворыць, што незалежна ад таго, што здарылася, дзяўчыны застаюцца свабодныя. А мы, спадарства, працягнем гэтую тэму. 19:30 праграма рускамоўная «Вот так», 20 гадзіна студыя «Белсад», 21 гадзіна «Аб'ектыў». Усё гэта жывы эфір. Збіраем усю апошнюю інфармацыю. Сёння другі дзень працэсу над Віктарам Бабарыкам таксама. Гэта ўсё ўжо ў вечаровым эфіры, а ў дзённым эфіры ставім кропку. Юлія Лабанова і Сергей Падсасонны, дзякуем, што гэтыя 2 гадзіны вы правялі разам з намі. Дзякуем за гэта і памятаем пра Кацярыну Андрэеву, Дар'ю Чульцову, якія атрымалі па 2 гады зняволення сёння. Мы ведаем, што нашыя журналісткі сумленна выконвалі свае прафесійныя абавязкі. Кацярына – человек, які не здольны, в принципе, здійснить некое правопорушение, тем более злочинство. Как они там? Хорошо. И какая атмосфера в зале, да. Атмосфера хорошая. Добрый настрой за собой. Яна усміхаецца, у яе вочы гараць, яна добра выглядае. Заказны палітычны працэс, таму ў мяне няма спадзеву, што нехта з 1100 суддзей, які ёсць сёння ў Беларусі, яны маюць маральнае права называцца суддзёй. Калі ў адной частцы вёскі ляжыць асфальт, то тут застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Пройшов, виходжу на кожний марш. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам і запускалі неаднаразова дрон. Катю і Дашу выкралі наўпрост з працоўнага месца. Трымайцеся і як мага хутчэй выходзьце на волю.